Груша цвела апошні год. Усе галіны яе, усе вялікія рассохі да апошняга пруціка былі ўсыпаны бурным бела-ружовым цветам. Яна кіпела, млела і раскашавалася ў пчаліным звоне, цягнула да сонца сталыя лапы і распасцірала ў яго ззянні маленькія кволыя пальцы новых парасткаў. І была яна такая магутная і светлая, так утрапёна спрачаліся ў яе ружовым раі пчолы, што, здавалася, не будзе ёй зводу і не будзе канца. У той майскі дзень на пясчаным адхоне пад той самай грушай, якой канчаўся цяпер кагутоў надзел, сядзела чародка дзяцей, 3 хлапчукі і дзяўчынка. 2 галышы, Юрась і Яня, і трохі адзеты Павел, былі вельмі падобныя. 4, Алесь, на іх не падобны. Больш тонкі, цёмны скурай, з простым носам, як астатнія 3, але з крутымі ноздрамі. Са спакойным, не па-дзіцячаму цвёрдым ротам. Павёлка? Пойдзем яшчэ ў ваду. Здурэў, Алесь. Пачакай, усю ж ваду скаламуцілі. Ды горача, халера яго. Пойдзем праз тыдзень на равеку. Стафан там надоечы во якога акуня выхапіў. Ну, ты што маўчыш? Праз тыдзень цябе тут не будзе. Во дурна. Куды ж гэта я падзенуся? Сёння раніцай прыязджаў карп з маёнтка. Сказаў, што паны пагаворваюць, маўляў, досыць. Маўляў, цяжка Міхаілу Кагуту без нашай дапамогі. Час браць Алесе. Гэта каб цябе бацька пакорнае і дзядзькавое атрымаў. А я не пайду. Хто мяне прымусіць, калі мне і тут добра? Эх, брат, возьмуць у дворы канцы. На тое яны і паны. Як аддалі яны цябе, так і возьмуць. А я ўцяку? Я не іхні, я ваш. Прывыкнеш. Памятаеш, як 6 год таму роў, калі цябе да нас прывезлі? І страшна у нас, і чорна. Прывык жа? А куды гэта Алеся забяруць? Хіліся ты, Янька, што ты ведаеш? А куды яны забяруць яго? Ён жа наш. Наш ды не зусім. Як гэта не ваш? Як гэта? А чый же я, Буслав? Арэшкі дурнічкі? Так вот табе загада, зразумеў? Не трэба! Не ваш! Беда, не ваш! Што? Хадзем, Янечка. Не ваш! Гэта яны Не жартуюць. ваш! Алесь пажартаваў. Бач, запыскалася ўся. Чаго ты? Дурні! Напалохалі дзяўчо, і ты, Павал, дурань. Калі я не ваш, дык я і пайду ад вас. Не вельмі трэба, толькі я у Загоршчыну не хачу. Знайду на гасцінцы бегілёўскіх або мірскіх старцаў з лірамі. З імі рушу. Чакай. Чакай, дай дапамагу. Ты даруй. Павлюк, мне ўжо возьмуць. Не ведаю. Можа і абыдзецца. Давай лепей мыцца. Вечарэць зараз пачне. Дети, досить вам болтаться. Яны, дядуля, зараз! То й добре. А Павел з Алесем побіліся. Хто ж перший? Алесь! Тоді добре, тоді нічого. Чаму гэта нічога? Ти забыв, чому вас дзяцей вучили? Пакорнага панскага сына не біць і першым з ім біцца не лезці. Правильно. Я нешта не чуў, деда, каб нам яго за грошы аддалі. Сёння Павел казаў пра нейкае пакорнае дзядзькавое. Гэта што? І чаму гэта толькі ў нас ды ў маёўшчыне пакорнікі ёсць? Зводится стары звычай, Юрак, зводится. Калісь на ўсім Прыдняпроўі і далей, это як звыклае было. Я помню да французаў яшчэ. Мало хто з паноў праваслаўных асабліва не рабіў гэтага.
А цяпер ўсё радзей і радзей. А на што гэта? Каб ведалі, як зямля даецца. Каб не збэсціліся на сабаку. Аддавалі, бывала, як толькі 4 гады дзіцяці. Хто на 3, хто на 5 год. І зусім не дапамагалі хлопскай сям'і. А потым, калі возьмуць хлопца зноў у двор, даюць мужику пакормнае за тое, што хлопец еў, і дзядзькавое. Бо ўсе мы, як быццам, дзядзькі малому, выхоўвалі яго, уму, розуму вучылі. Пойдзе ад нас Алесь. Які яшчэ ён потым будзе? Пэўна, ўсё ж лепшы за іншых. Чуў, як саха зямлю скрабе. Каб не забыў толькі, з бацькам і дзедам яго нам, можна сказаць, пашанцавала. А кім прадзед ягоны? Таксама нічагоўскі быў. Можа, і яблычка па яблыні. Можа, і забудзе вас і мяне. Крый Божа, калі будзе, як суседскі кроер. Калі яго забяруць? Заўтра, внучак, заўтра забяруць. Толькі маўчыце. Маўчыце, дзеткі. А зараз бяжы, Юрка, прынясі Леру. Ага, зараз, дядуля, зараз. Палявая дарога нырала ў лагчыны, узбіралася на пагоркі і зноў падала ўніз. І зноў рунь, адна толькі рунь. А над рунню, прывязаныя нябачнымі ніцямі, трапечуць жаўрукі. А на зямлі, на ўсім яе густа-зялёным абшары, толькі адна рухомая кропка. Едзе дарогаю рэсорны англійскі кабрыялет, а ў ім хлопчык 11 год і 30гадовы мужчына. Хлопчык у белым палатне, як мужик. Мужчына у чашунчовай тройцы, у чаравіках і шыракаполым саламянным брылі. Можа, вам брыль аддаць, паніч? Галоўку на пячэ, а? Не трэба, пане Выбіцкі. То добре глядзіце. Нех толькі пані потым не лае Выбіцкага, калі ў дзіцяці забаліць галоўка. Я каровы на сонцы пасіў. Ты яны часам загізуюць і бягуць, як шалёныя, а самому нічога. На, цукерак. На што? Яны ж грошай каштуюць. Завязіце лепш сваім дзецям. Сваім дзецям? Але ж у мяне няма дзяцей. Зусім няма. На, бяры, паніч. Ну, тады ўжо давайце. О, ну што ж, ці падабалася там панічу? Вельмі. О, то добре. Бачу я, што тая хлопка так плакала, быццам роднага сына за свет вязаць. Яна не хлопка, яна Марыля. Яна другая маці мне. Другая. А за што ж гэта вы іх так паважаеце, паніч? Як за што? Бо яны працуюць, як Адам і Эва. Адам і Эва? Аруць зямлю, прадуць лён. Эх, паніч, прайшоў той час. Прайшоў і не вернецца. Ну. Цяпер над Адамам і Эвай цар, потым губернатар, потым ваш ойчыц, а потым я, паўпанак. Эх, дык, значыць, вучылі вас там, паніч? Вучылі. Добра. Добра. Прынамсі, не зблытаеце льну з пшаніцай. Стой, холера! Чаго сталі? Вот і ёсць он гукнуў. А гэта што за важны такі, што дарогі яму няма?
гэта жандарскі паручнік Аполлон Мусатаў. І чаго гэта сухадолу яго прынесла, да яшчэ аднаго? Дзень добры, Выбіцкі. Дзень добры, пане Мусатаў. У альтэр'янцы гуляеце. Глядзіце, звыкне хлоп вас так ездзіць. А потым паспрабуе і вас выпхнуць. А, гэта загоршчынскага пана сын. У азярышчы быў дзядзькаваны. Польскія штучкі. Што вы, пане Мусатаў? Загорскія з карэнных тутэйшых, спрадвеку праваслаўныя? А самі ў каталіцкі лес глядзяць. Пабойцеся Бога. Я чалавек маленькі. Не мне ведаць намеры старога пана вежы. Але ж зразумейце і вы, чалавек ён старасветскі, з капрызамі. Цярынінскага веку. Дзівацтвы пана вежы на грошах стаяць. Пад кожным яго капрызам 1000 рублёў. Так што не нам з вамі яго судзіць, пане. Ой, А чаго ж вы без дарогі? зараз нам дарогі не патрэбны. Нічога не бачылі? Я не... А что такое? Чорны война зноў у губерні. Ай-яй-яй. Уварваўся аднекуль як шалёны воўк. 2 гады не было, і раптам як камень на галаву. Ай-яй-яй, божачки. А казалі, што вы яго тады ж падвалілі, а? 2 гады таму. Я коня ягонага падваліў. Ага. І адкуль ён толькі коней такіх бярэ, а? Стрыжы, а не коні. Не ездзілі б вы цяпер адзін, пане паручнік? Ды што ўрэшце здарылася, а? Пазаўчора раніцай ён абстраляў няпоўны ўзвод егераў. У той жа дзень вечарам затрымаў фельд'егера, ад генерала-ад'ютанта пошту спаліў. Ай-яй, матка Божа. Учора сустрэў на дарозе спраўніка з людзьмі і разрадзіў па іх стрэльбу. Ай-яй. А ўначы Раўбіч паведаміў, война праехаў праз вёску. Матка Боска. І ўсё адзін. І ўсё адзін. Ай-яй. З апошняга мяцяжу адзін. Ну, бывай, Выбіцкі! Ну что ж, поехали и мы, панича. Раўбіч паведаміў, мой, чорнага войну, бачыце, так лёгка злапаць. А, не, ты, брат, першы быў, не, ловили. А хто такі той чорны война? Люблю смелых, ведаеш? Можа, таму, што сам не такі, а война смелы і страшны. Ездзіць сабе на вараным і страляе. А чаго яму ездзіць? 20 год ездзіць. Усіх астатніх пабілі, пастралялі, па цытадэлях згнаілі. А гэты ездзіць. Апошні цень. Ані спаймаць яго, ані купіць, як дух. Каб не спалі. Загорщина! Ваш майорат панічу. Mon petit prince Zagorski. Tout va bien, mon petit-fils. Voilà, maman. О, Жорж, я не разумею, Жорж. Черт, я и не подумал. Ну, поцелуй меня. Вот, поцелуй ее.
Façon de voir l'un chevalier. Я ж сказаў, што гэта мой сын. Мой! Да рукі жанчыны перш за ўсё шевалье. Мама! Сынок! Ты люби яе, Алесь. Люби, як я. Яна маці табе. Ты не гляди, што яна строгая. Яна, брат, добрая. Буду яе любіць. Вось, вось, вось. Што ж, калі так атрымалася? Ну, вось і добра. І добра. Ты не думай. Вось прыйдзе дзень пастрыжэння ў юнакі. До гэтага дня будуць цябе, брат, шліфаваць з пяском, каб не пляваўся марцыпанамі. Ну, а потым, калі толькі захочаш, будзеш ездзіць і да кагутоў, і ў суседнія дамы. Я тебе абмяжоўваць не хачу і не буду. Расці, як трава, як Бог загадаў. Гэта лепш. Коня табе падару, і помні, ты тут гаспадар, як я. Загадывай. Прывучайся. Я думаю, будем сябрамі. А за кагутоў не бойся. Будзе ім добра. Я і цябе буду любіць, бацька. Ну, вось і добра, брат. І помні, гэта тваё. Твоя земля і твоё неба. Помні, ўсё жыццё ты будзеш піць ваду з Дняпра і абмываць гэтай вадой сваіх нованароджаных. І адабраць гэта ў цябе не можа ні чалавек, ні Бог, ні д'ябал. Адна смерць. Ты будзеш насіць добрую зброю, каб не злоўжываць ёю. І багатую вопратку, каб не ганарыцца ёю перад астатнімі. Помні, на тваім пострагу будзе хлопец, якому дадуць трымаць тваю пасму. Потым ты аддзячыш яму тым самым. Гэта азначае, што вы ўжо ніколі не будзеце ворагамі. Не маеце права. А калі сябрамі не будзем? Ну, ніхто не прымушае. Але я думаю, вам будзе добра разам. Гэта ўжо маці і я пастараліся. Хлопцы, Олесь, Франц, глядеть веселей. Подайте один одному руки. Княжецкий сын Александр Загорский, сын Георгия, унук Данилы, правнук Акима и праправнук Петра, схили апошний раз свою голову. Отрок Александр, ты пострыгаешься днесь у подлетки, як гэта загадваюць звычаі гэтай зямлі. Бачыш ты свайго пастрыжанага брата? Абдыміцеся першымі мужчынскімі абдымкамі, скажыце адзін аднаму на вуха некалькі братніх слоў. Попаўся? Плюнь. Яны лічаць, што мы зеляпаны. Так давай ему прикидываться далей. Хай ужо цешацца. А я і плюю. Ты, брат, накшталт таго скотч-тэр'ера. Ведаеш, як іхніх шанюкоў пазнаюць? Чыстапародныя ці не? Ведаю. Бяруць за хвост і падымаюць у паветра. Сапраўдныя не вішчаць, гонар трымаюць. Вось і ты трымай гонар.
Пастарайся ўжо не вішаць, як дварняк. Гэта глупства. Нязручна, але затое нядоўга. Добра. Поцалуйтеся и памятайте, вы казали словы братэрства и целовались яшчэ тады, калі былі дзецьмі. Ну, давай пацалуемся, калі просіць. Давай. Ты носіў дзіцячыя доўгія валасы, з якіх сёння упадзе адна пасма. Заўтра іх падкароцяць, і такімі яны будуць, пакуль ты не станеш сапраўдным мужам. А тады насі іх, як хочаш, толькі памятай, што людзі нашай зямлі любяць насіць доўгія валасы і вусы, але не любяць і ніколі не насілі барады, калі яны не папы, не манахі і не мудрыя стагадовыя дзяды. З першай пасмай ты не будзеш дзіцём і зможаш сядзець з мужамі, бо сам займаеш імя мужа. З гэтай хвіліны памятай, князь, душа твая належыць толькі Богу і гэтым палям. Шабля воеводе справядлівай вайны, жыццё усім добрым людям, сэрца каханай. Але гонар і чэсць яны належаць толькі табе і больш нікому. Цябе пастрыгаюць у мужы, каб ты быў незалежны з моцнымі, брат не з роўнымі, памяркоўны і добры з ніжэйшымі. Каб ты быў добры да дзяцей і жанчын, верны для сяброў і страшны для ворагаў. Бо ты муж, і зброя дадзена табе для таго, каб ты быў мужам. Каб той, хто абразіў цябе, ніколі не абышоўся пустымі прабачэннямі, а крывёй плаціў за сваю абразу. Сын князя Загорскага стаў мужам. Памолімся за ягоны доўгі век, за яго дабрыню і высакароднасць. Памолімся за тое, каб Бог паслаў яму вялікія дарогі і сілы на тое, каб усё, што з ім будзе, стала вялікімі здзяйсненнямі. Стаміўся? Не. Гэта добра. Зараз, браток, пачнем абрад, на якім нікому не дазволена прысутнічаць, акрамя нас. Добра запомні, падавядзецца перадаваць сыну. Бацька, а гэта што? Гэта магільня продкаў загорскіх, сыне. Глядзі. А цяпер уяві, што 40 доўгіх чалавечых жыццяў ляжаць паміж табою і вось гэтым пастырам. 40. А ты 41. Пайшлі. Ідзі за мной, не бойся. Іду. Гэта тыя, што былі да нас, сынок. І
Мы і тыя, што яшчэ будуць. І кожнаму наступнаму цяжэй, бо ён несе большы цяжар. Будуць і тыя, каму зробіцца нястерпна цяжка. І я малюся Богу, каб гэта быў не ты. Таму што ніхто не пазбегне. Кожны павінен будзе несці на рамёнах слабога ягоны боль, ягоную крыўду. Хто гэты слабейшы, кожны выбірае сам. Друг, вера, жанчына, або яшчэ нешта, пакуль невядомае. А цяпер паглядзі. На другой грані яшчэ больш старыя рысы. Гэта маладзік. Гэта серп. А гэтыя калматыя трасцінкі каласы. Хто будзе жаць аб гэтым, маўчаць гады. І маўчаць стагоддзі. Ніхто яшчэ не дадумаўся, бо той, хто іх выбіў, памёр. І не скажа. Посиди хвилину, сыне. Подумай. Або просто помолчи. Вось гэта усе яны. Гэта ніша Акіма Загорскага. А тут, сыне, дзве пустыя. Старога вежа і моя. У наступную палажы гэтую скрыначку, у якую сёння клалі твою пасму на тваім пастрыгу. Праз 100 гадоў гэта пакладуць табе пад галаву. А цяпер ідзі сюды. Паўтарай за мной, хлопчык. Добра. Я прыйшоў да вас. Я прыйшоў да вас. У мяне няма нічога, акрамя вас. У мяне няма нічога, акрамя вас. У мяне няма нічога, акрамя магіл, бо я ваш сын. У мяне няма нічога, акрамя магіл, бо я ваш сын. Я клянуся любіць вас. Я клянуся любіць вас. Я клянуся абараняць ваши магілы мечом і зубамі. Нават калі моя магіла будзе далёка ад вас. Я клянуся абараняць ваши магілы мячом і зубамі, нават калі моя магіла будзе далёка ад вас. Бо ўсё адно буду тут з вами, бо мяне нельга аддзеліць ад вас. Бо ўсё адно буду тут з вами, бо мяне нельга аддзяліць ад вас. Пакуль не скончыцца жывот людскі на зямлі. Пакуль не скончыцца жывот людскі на зямлі. Аман. Аман. Князь Юры Загорскі даваў баль з нагоды паўналецця свайго сына, маладога князя Алеся Загорскага. Што гэта за час пайшоў, а? Што ж за толечка такая лихая апошняя, а? Гасцінец каменем забрукавалі ірады гэтыя дурныя.
грукоча пад коламі. Раней дык як добра было. Пылы мякенькі, як той дзьмухавец. Рысораў табе гэтых ніякіх. А цяпер і брук, і рысоры, быццам каменямі мяне ўсю дарогу білі, як першапакутніка Стафанова. Бог яму няхай за ўсё адплаціць добром. Рысораў напридумвалі. Эй. Гэта ўжо горш за карабель. Ага, на якім да мужа на Каўказ ехала. Так закалыхвала. Пасля іх гэта ўжо апошнія часіны нашы настаюць. Апошняя гадзіначка наша. Ох, мудруюць людзі, мудруюць. Эш ты, рысораў напридумвалі, рысораў. А пан Юры тым часам вёў Алеся праз танцавальную залу, знаёміў з блізкімі і далёкімі гасцямі, якія былі запрошаны на гэты баль. Панове, прашу вас, знаёмцеся, гэта мой сын. Вечер добрый. Прыемна бачыць. А гэта сынок Раўбічы, бліжэйшыя нашы суседзі. Вось гэта пан Ярослаў Раўбіч. Яго дачка Майка. З Францам вы ўжо пазнаёміліся. Будзе сапраўдны князь. Ні сродак, ні цацка чужой сілы. Віншую цябе, гаспадар Юры. Вас зовут Алесь? Так. Нейкае зусім сялянскае імя. Чаму б гэта? Чаму гэта у вас такое дзіўнае імя? Майка. Шановные панове, прошу уваги, шановные панове, шановные господыни и господары, сегодняшний день – первый день юнацтва моего сына. Музыка, якой вы так были здивлены, была написана для его, игралася для его. Сёння свята дзяцей, і таму першы танец належыць ім. Дзеці, станьце ў пары. Алесь, выберы дам для першай пары. Давай. Mademoiselles, mesdames et messieurs, première danse pour les enfants. Шкада, што ў дзяцей няма бальных запісных кніжак. Ай, каб былі, на гэты баль у ёй стаялі 20 прозвішчаў. Кожны запісваў бы сваё. І я танцавала б увесь вечар з рознымі. Сумна, калі няма танцаў. Ведаеце, я танцавала б 3 дні. А вы? Я таксама. Мне падабаецца, як вы танцуеце. Правда? Але ядзечка ж лепей. Гэта так, але мне падабаецца, як танцуеце вы. Давайте уцячом адсюль на некалькі хвілін. Пойдзем у парк. Тут горача. Давайте.
Вы увесь час так мовчыце. Рыба любіць цёмныя ночы. Але ўсё адно ў такую ноч і лавіць прыгажэй. Дзеці апранаюць цёплае рыззё і ідуць з таптухай. Падстаўляюць яе пад вадзяныя хмызы, топчуць. І рыба ў сетцы ўся блішчыць, як блакітны жар. Пераліваецца, скача. А месяц плыве, плыве. Я гэтых забаў не разумею. Таптуха, рыззё. Мілагучныя словы, нічога не скажаш. А ў чым жа яшчэ па рыбу хадзіць? У гэтай маёй маскараднай чузе? У вашай мантылі смеху варта. Чым жа гэта вам не падабаецца? Мая мантылля. А тым, што няма чаго выпінацца. Тым, што гэтае слова ніяк не горшае за вашы. Тым, што сорам выдаваць сябе за дарослую і смяяцца з людзей, якіх не ведаеш. Я не хачу іх ведаць. Но, вядома, у вас была дагэтуль зусім іншая кампанія. La compagnie accepte с таптухай. Je n'aime pas le gros rire. Я таксама не люблю. Я думаю, нам лепей за ўсё вярнуцца. А мне не хочется. А мне не хочется заставаться тут. Я не могу покинуть вас одну. То что? А то, что я заведу вас силком. О, поспробуйте. Вы не зловите меня. Зловлю. Сидите. Сидите, звербы, я наш крохкая. И не подумаю. Я вам серьезно кажу. И не подумаю. Les choses n'iront pas, les choses n'iront pas, les choses n'iront pas. Я думаю, вы зусім іншая. А вы просто злое, вельмі дрэнна выхаванае дзяўчо. Трымайся. Я ж кажу, медведь. Хапая за руку, як за сук. Ты скакалася? А кто вас просил? Лезете тут? Лезу. А ну, трымай. Вот тебе. Что? Что вы робите? Меня ніколі не били, дай Бог, ніколі. Даремна. Иди отсюль. Може, Йостика тут, правда? Йостика? Ты что ж, по-мужицку сказала? И говорить можешь. Чего ж прикидывалася? Бацька со мною, калі не при гостях, заўсёды так говорить. А прикидывалася так просто. Ну и бреда. Иди отсюль. Ну чего стоишь? Иди, кажу. Я ніколі больше не буду спевать песню про медведяня. Ты не плачь, мне не треба. Пробач, Олесь, я ніколі больше не буду так. Ой, что это? Кровь? Да, глупство. Ой, пробач, Олесь. Что ж теперь робить? Я ведаю. Я завяжу тебе руку половой гэтай мантылі. И кровь цячы не будзе. И никто не доведаецца, что ты поранился. Подумают, что я просто дала тебе повязку, як у песнях. И на тебе не будут свариться, Не. что подерла Не, мантыль? на меня ніколі не сварятся. Я ніколі не буду. Я только и ты. Поменьше танцуй с Едечкой, добро? Добро. Тым часам баль у доме князя Загорскага быў у самым разгары. У адным з пакояў гутарылі бацька Алеся, князь Юрый і губернатар
граф Ісленів. Тенебр, тенебр. Змрок, змрок. Ну, годзе вам, годзе. Усе ведаюць, што вы не пры чым. А хіба ў гэтым справа? Ну, як я мог думаць, што можна служыць і аставацца сумленным? А ну што зробіш? Трэба ж неяк жыць. І я так думаў. І ўсё ж лепей было не жыць. Я ўсё часцей думаю аб гэтым. Пасля такога маладога, такога гарачага юнацтва старасць, якая пахне псінай. Хіба гэта дваране? Ні сораму, ні гонару. Все адно, каго хваліць, все адно, перад кім звівацца на пузе, все адно, каму бессаромна падтакваць, все адно, перад кім каяцца ва ўчарашніх подласцях, а сёння рабіць новыя, каб заўтра было ў чым каяцца перад іншым. Божа, Божа, якая поскудь, якая брыдота. Князь свежае губяць, шворкай, маной, крывадушнасцю. Ну чаму я быў за мяжою ў той дзень? Я ведаю, князь, гэта было ад страшнага адчаю. Яны выйшлі пухсефермі траё, каб падставіць сябе пад кулі. Цішэй, я прашу вас, не трэба аб гэтым гаварыць. Нічого адно не вернеш. Так, іх не вернеш. Іх не вернеш. Ах, князь, а як пачыналі? Помню, у доме Лаваля. Спрэчкі да раніцы, гарачыя маладыя вочы, дым, словы з-пад самога сэрца. Кандраш Арылею, друг такі светлы, пухам яму любая земля. Так подла яго падманулі на допыце, недаверы, добрыя, чыстыя, ну проста дзеці. Святло было ў іх душах, а тыя, што ёсць, лепей бы не заставаліся. Як можна, граф, як можна упякаць за жыццё нельга. А пачыналі ж мы, князь, мы недабітыя. Нацярпеліся жаху, пакуль нас было мала, і аддалі вось стырно другім, якія палалі, а цяпер студзяць свой агонь у галадайскім пяску ці ў сібірскіх снегах. Ну вы ж мелі шчасце сустракацца з Міхаілам Мікалаевичем Мурав'ёвым. Самы разумны з усёй гэтай камарылі і ніяк не можа забыць грахоў маладосці Ліс Патрыкевіч. Кідаецца ва ўсе бакі, слухае кожны вецер, абы толькі сабе не пашкодзіць. Пачакайце, ён яшчэ дасца ўсім у знакі, я яго ведаю. Князь, а гэта ж мы, гэта мы прымалі яго ў кола першых. Я вспомніў Пушкіна, дык вось бліжэйшага ягонага сябра Пушчына прымала ў грамаду гэтая свіння з тытулам графа Міхаіл Мурав'ёў, наш цяперашні генерал-губернатар. І вось Пушчын у Сібіры, напэўна, памёр, а свіння жыве. Робіць выгляд, што забыла маладыя сумленныя словы, да яшчэ, напэўна, кажа пра гарачую маладосць, што мы таксама былі такія, што ўсё гэта пройдзе. А загадаюць, будзе вешаць гэтую моладзь. Ах, няма горшай свінні, чым адступнік. Былі франдзёры, а цяпер адзін дзяржаўны муж, а другі кат. О, Божа, Божа, Супакойцеся, граф, ну не трэба, ну спакойся. Жыць не трэба, князь, калі здрадзіў ахвярніку, калі кадзіш кату, вось што я вам скажу, князь. Жыць не трэба. Не трэба хаваць галаву ў пясок. Гераічная эпапея, вялікі эксперымент. Вось чым ён скончыўся: трупамі і здрадай. Былі юныя, чыстыя сэрцам людзі, а цяпер старыя мерзотнікі, якія загубілі радзіму. Прабачце, у мяне справа да іх сяцяства. Ну, што яшчэ? У адной з вёсак пана Кроера бунт. Дзе? У Бівошчах. З якой прычыны? Якія захады вы прынялі? Я спадзяюся, ніякіх агіднасцей, стараліся ўгаворваць. Стараліся. На жаль, не дапамагло. Давялося страляць. Ёсць параненыя. Вы ведаеце, чым гэта можа скончыцца? Гэта чорт ведае, што такое. Бомонт, нотабілітэ, свет ганаровай асобы. Як вы смелі прыехаць да мяне пасля гэтага? Мало было крыві,
Мало шибениц наверх. Успокойтесь, успокойтесь, брат. Стойте, стойте. Возьмите с собою лекара. Я сподіваюся, пан Юрій дозволить. Ось, загадайте запрягчи коней. І пам'ятайте, ви ніколи не з'являлися сюди з вашими ганебними звістками. Я нічого не чув. Я нікого не бачив. Прыдняпроўскія мужики заўсёды былі дзёрзкія, з нейкімі аж казацкімі замашкамі. Чапаць звычаёвае права, павялічваць 2-3-дзённую паншчыну было небяспечна, маглі і чырвонага пеўня пусціць. У півошчах адбылося так. Адвячоркам 3-го пасля пачатку згону дня Кроераў аконам сабраў вяскоўцаў. Мужики, я повинен сказать вам, что пан не будет платить за сгон. И не будет платить и надалей. У пана Кроера есть право на сгон. Потребовать от нас работы позапаншенными днями. Ну, гэта калі гіне на каране ўраджай, або яшчэ якая навала. Але ж за гэта трэба платить. Так, платить! И цену мы знаем. От 20 до 25 копеек срэбрам на день. Пан Кроер збяднеў за год жыцця ў Петербурзе і за мяжой. Цяпер трэба выпраўляць становішча. Чаго маўчыце? Вы чуеце, мужики? Што маўчыце? Што ж, так і быць. Пан Кроер згаджаецца заплаціць па 5 копеек на дзень. Пан Кроер пакрыўдзіць нас надумаўся. Хай подавится нашим хлебом, а за сиротские слезы сдохнуть ему без покаяния. И раней того хай ведае, не будет платить за сгон, як то дедами заведено. Никто не пойдет на сгон. Панщину отробим, а сгон нехай вырабляют двух с тобою, аконом. Тады хрена вам замест хлеба жречь зямлю! Хто яшчэ пагражаць будзе? Хто? Хапугі бязмозглыя. Вы ж бачыце цяжкі год. Хіба не пан дае вам грошы? Хіба не ён за ваши недоимки перед державой своими грошима разлічваецца? За гэта мы на яго і працуем. Пад зброяй пойдзеце. Не пагражай аконам. Бог за пагрозы нявіннаму не даруе, а на згон не пойдем. Так, зачинщики, ясно. Так и запишем. Не дамо писать. Не дамо! Чорт то ведае, што ён там напіша, а потым пячаць, ляпні, прападай душа. Что ж это такое? За что? За нашу крыўду, да яшчэ і пісаць. Нядобра робіш аконам. Глядзі, каб не рыгнулася. Вось як, добра. Яшчэ і пагрозы. Глядзіце, мужики. Усё гэта вам припомняць, я згону адмову і абразу пану. І тое, што іконы святыя закласці іудеям збіраліся. Кубло гадючая. А табе, губа, як завадатуру не мінуць Сібіры. Ну, Сибирь. Ці не ўсё адно, адкуль да прабацькія абрамы на піва выпраўляцца. Ён яшчэ і блазнерыць, ёмашнік стары. Патрэбен ты абраму парагня смярдзючая. Хані, хачуль. Паражняк отменил! Паскудь! Третий день! Плати за сгон! Рунь конями топча, конылка дурная! Як же ж ты наважился, Корчик? А как поцелил? Как захотел, так поцелил бы. Что я? Дурак, кабу живого христианина отсалять! Які ён хрысціянін, падла ён, як жа? Сгон дарма адрабілі, а цяпер холод! Слезочки! Что ж им спотребилось, зяпам ненаедным? У старца кия добрать, у детей голодных кавалок з рота вырвать. Спалить кроеровы стирты! Хай ведае! Не нам, дык и не яму! Дзень пачаў захлынацца ў дыме.
з самаробнымі паходнямі рушылі знішчаць сцірты. І дзіўна, ніхто не ўзяў ані снапа. Відаць таму, што гэта быў не ратунак, а помста. Спаліўшы збожжа, людзі вярнуліся ў вёску і сталі чакаць, што з гэтага будзе. Чакаць давялося нядоўга. У хуткім часе з'явіўся паручнік Мусатаў з атрадам. Что тут здарылася? Чые мэндлікі гарэлі? Маўчыццё. Сукіны сыны. Віламі кідаецеся. Ведаеце, чым гэта можа скончыцца? Што ж вы, браткі? Як гэта вы асмеліліся? Разыходзьцеся, не ўводзьце ў грэх хрысціяніна. Разыдзіцеся смірна па хатах. Вы што? Вы што, спалілі панскае жыта? Гэта ж дрэнна. А тое, што ён з намі зрабіў, добра. Звычай ломіць. За згон не заплаціў. Будете отказывать. Вот что. Иди отсюль, пан офицер. Мы наробили наш отказ. Иди. Правда, люди? Тады отдасте ваше збожжа. Зараз же отдасте. И на загон пойдете завтра. Хамские морды. Отряд! Слухай меня! Пойдите до іхніх сціртаў і памяркуйце, колькі ім трэба аддаць, каб за ноч не схавалі да апошняга снапа. Хай паспрабуюць узяць. Поглядим, як возьмут. Ну, поспробуйте, возьмите, добей их в мою душу! Штуцары на руку! Братки, не будут стрелять! Загаду такого нема, на нас крыжи! По крыжах не будут, братки! Братки! Куда же, братки, опамятайтесь! Бацька, у мяне да цябе справа. Ну? Адпусці кагутоў на волю. Мне сорам глядзець ім у вочы. Ім трэба даць волю і вучыць таго з дзяцей, хто гэтага захоча. Ну, а ты падумаў, ці захочуць яны гэтага? А ты не боишься, што вольныя яны пакінуць тебе? Вся адказнасць адразу падае на плечы вольнага. Адказнасць за неўраджай, за магчымую пошасць. Іхняе права, ды толькі яны не пакінуць. Добра, сын, я зараблю гэта для цябе. Добра. Праз 2 тыдні я паеду ў Сухадол і аформлю вольную. Для сябе гэта зробіш? Ну, для сябе. Што яшчэ? Вучыць іх трэба. А ты падумаў, сыне, ці вядзе гэта да шчасця? Зараз у іх простыя думы і пачуць, упэўненасць у тым, што карысная іхняя праца. І яны самі. Чым ты хочаш гэта замяніць?
Ты ведаеш, якія бязодні адна за адну страшнейшыя расчыняюцца перад вачыма даследчага? Якія бязодні жаху і холаду. Сам я не так далёка пайшоў, і то часам адчуваю ледзяны холод і ледзяная самота. З кожным пытаннем усё менш разумееш. Дык ці не лепей араць зямлю, паляваць? А мне ты хацеў бы гэтага? Не. Дык не жадай тады і ім. Конь ішоў мернай ступою, а коннік сядзеў на ім, схіліўшы галаву, і доўгі чорны плашч, падобны на абвіслыя вялізныя крылы, прыкрываў рэпіцу жывёлы. Коннік пад'ехаў да частакола, за якім цямнелася лазня Раўбіча, і хвіліну пастаяў перад ім. Потым, не ўздымаючы галавы, павольна ўзняў стрэльбу і тройчы з перапынкамі стукнуў рулей у дошкі варот. Заезжай, Богдане, заезжай. Ах ты, боже мой, и так 20 год. Колькі пакут, и галоўнае дарэмна. Увесь час спать адным воком, увесь час не даедать. Лепей не даесці, як ястраб, чым пераесці, як свіння. Это что, намек, Богдан? Ты что? Не, куме, цябе гэта не датычыцца. Ты таксама не ціхая горлінка, таксама хищны вран. Над гэтай напаўжывой падлай. Гэта не пра цябе. Гэта пра тых, што зажэрліся, што забылі. Ну, добра, добра. Праходзь, праходзь. Пацілкуйся. Правда ли, что Бомарше кого-то отравил? Гений и злодейство – две вещи несовместимые. Ведаешь классику. Урэшце, хто мяне выручыў параненага? Хто падабраў у яры? Хто выхадзіў? Каму ж можа больш верыць чорны война? А ты не ганарыся, Богдане. Я тады не ведаў, што ты чорны война. Просто бачыў твою перастрэлку з земскай паліцыі. А у мяне, кумок, з гэтай публікай свае рахункі. Ды і потым, калі шасцёх нападаюць на аднаго, праўда, не на іх баку. Лыцар, ты гляди, лыцар, не забудь папярэдзіць блакітных, што бачылі мяне ў наваколлі. Папярэджу абавязкова. У мяне таксама ёсць тое, чаго нельга ставіць на карту. Пачакай, дай я скручу табе цыгарку. Да не трэба. Не трэба. Ва ўсякім разе, адзін палец у мяне здаровы, той, што кладзецца на курок. Не рызыкуй сабой, война. Пачакай трошкі, час падыходзіць. А ты можаш не дажыць. Ты будешь патрэбны жывы, а не мёртвы. Например, сядзі год, 2 месяца, я тебе знайду, адпачні. А потым я тебе паклічу. Ты нядрэнны чалавек. Але я кажу не. Таму што ты шукаеш сяброў, а сябры прададуць. Чалавек быдла. У атрадзе з 3 чалавек хто-небудзь адзін заўсёды здраднік. І потым няма часу. Старыя салдаты жывуць, пакуль ідуць. Калі я прысяду, я не ўстану. Такая стома ў маіх касцях. Я падаю табе знакі, прыходжу сюды, калі ўжо зусім немагчыма. Я сплю тут як чалавек, але потым мяне... Потым
Мне зноў цяжка. Цяжка звыкаць да насцярожаных вачэй, да дажджу, да свайго берлагу, як 20 год таму. Сёння я раскажу табе нешта. Ты памятаеш бунт у 30-м годзе? Але толькі тады я быў іншы, не разумеў яго. А я разумеў, я разумеў. Мне тады было 19, і я верыў у людзей, верыў у бунт, у наша паўстанне, у тое, што людзі яму не здрадзяць. Верую, гэта цяпер або не мая справа. Золата самы брудны метал, але з яго робяць шапку. Яе гаспадар з мазгамі капітэн Армуса атрымоўвае права сядзець на чалавечай пірамідзе, мучыць людзей, якіх ён мазаля не варты. Я верыў, што астатнія думаюць, як я, і ўсё, напэўна, таму, што я любіў сваё Прыдняпроўе. І верыў, што мае сябры жадаюць яму добра. Ну, а потым пачалося. Перш за ўсё здрадзіла гэта сволач Хлапіцкі, дыктатар паўстання, Напалеончык. А потым іншыя. Разгул подласці, жывёльнага жаху. Што здзіўляцца, што нас разбілі, што мужыкі нам не верылі, а я верыў. Я верыў. Праз год я прыйшоў да некаторых сяброў і сказаў, што час пачынаць спачатку. І убачыў, што адзін разводзіць капусту, а другі служыць сталаначальнікам. Убачыў пустыя ад жаху вочы. Я быў малады і гарачы. Адзін дык адзін. І я вырашыў, паўстанне будзе жыць, пакуль буду жыць я. Павінна быць праўда, ну яна ж павінна быць. І вось яно жыве. Яны думаюць, што задушылі яго, яно жыве. 20 год гучаць яго стрэлы. Які яшчэ мяцеж трымаўся так доўга. Таму я і сплю адным вокам, таму сцерагуся. Яно павінна жыць, аж пакуль не падстрэляць мяне. Мне нельга спыняцца. Іначай атрымаецца, што я дарэмна жыў. Часам мне цяжка. Цяжка. Я гляжу здалёк на твайго Стася. Гляжу на Франца, на Майку. Я люблю дзяцей. Часам думаю, што супраціўленне ні да чаго не вядзе. Можна кінуць усё і жыць. Але потым успамінаю, як мітусяцца яны ўсе, пачынаючы з Мусатава. Я ўспамінаю, што кожны мой стрэл — гэта поўх ад ім з пустымі вачыма. І вось таму мне з табой не па дарозе. Я не магу чакаць. Добра, Богдане. Супакойся. Я пайду, бо ты зусім засынаеш. Спі спакойна. Ну, чаму ж не спаць? Буду спаць. Інсургент спіць. Інсурекцыя, паўстанне ідзе. Сынок, я тут, мама. Дзядуля прыслаў спасыльным ліст. Ён просіць, каб ты прыехаў да яго. Адзін. Прачытай. Мізантропія мае хандра разгуляліся. Мне цяжка бачыць новых людзей, таму і не зваў вас. Твар падабенства Божага мне абрыдзеў, так мала ў ім Божага, але паколькі настрой гэты ўсё цягнецца і канца яму не відаць,
А ў жываце нашым Бог волен кожны дзень, то ўнуку майму Александру належыць ведаць ва ўладанне, чым ён уступіць пасля маёй смерці і паспяховага адыходу ў той, што пасля яе. Таму хай прыязджае да мяне на 1-2 дні. Я ведаю, Георг, чаму он не хоча бачыць цябе. Гэта праз Кроера, праз яго і мяне не любіць. Чорт стары, 78 год, а ён плаздуе, як недоростак. У яго капрызы, як у цяжарнай. Ты для яго слабая святоша, а я собачнік. Няздатны на справу. Георг, пры дзіцяці, ты што? А таму, каханая, што з цябе здзекавацца я нікому не дазволю. Хоць бы і роднаму бацьку. Звык у другім веку жывучы мудраваць і свае прыхамаці вышэй за ўсё ставіць. Пакінь, я, напэўна, памылілася. Ён сапраўды старога веку чалавек, столькі бачу, што яму ўсе абрыдлі. Хочется спакою. А ў мяне ніхто не пытае. А што тут пытаць? А тое, што я не паеду. Я не лялька. Цяжка яму бачыць людзей, хай не бачыць. Я таксама чалавека не кацянё якое. Ты гэта для мяне зробіш, сынок. Не звяртай увагі. Я не паеду. Можа, ты спадабаешся яму? Не хачу я нікому падабацца. Я не дзяўчо. Ён твой дед. Ён даў табе кроў, самае дарагое, што ў цябе ёсць. Ніхто яшчэ не казаў, што загорскія не паважаюць продкаў. Я таксама загорскі. Не, брат, ты не загорскі. Загорскія не баяліся самых цяжкіх людзей. Яны вось хаця б твой дед. З імператарамі не ладзілі, караля не паважалі, калі ён быў не варты таго. Да не, ты не з тых. А я думаў, ёсць у загорскіх звычай адзін. Да ты да яго не дарос. Які? Які? Калі бачаць, што хлопец стаў зусім дарослым, ён ідзе вандраваць. Зусім адзін. Сам едзе, сам начуе, дзе хоча. Па карчмах ці прост ля вогнішча. І гэтым даводзіць, што ён дарослы. Вось я і думаў, што такой вандроўкай табе будзе дарога да деда. Паедзеш сам адзін, узброены. Урга конь далікатны. Яму догляд патрэбен. Дык ты ўзяў бы касюньку і паехаў. А я, ведаючы деда, які можа любога затрымаць, наколькі хочаш. Як гэта? А ён ведае, што двараніну першу хадзіць ганьба. Вось і замкне коня. І чалавек сядзіць. Дык я, ведаючы гэта, да доўгай кручы, якая недалёка ад маёнтка, потым даслаў бы слугу Логвіна і загадаў бы яму 2 дні чакаць. Калі б ты не захацеў заставацца, дайшоў бы якую вярсту і вярнуўся дамоў. Тым больш, што такога чакаць не даводзіцца. Дед запрашае на 1 дзень. Але ты, відаць, не дарос да такога падарожжа. Ну што ж, пачакаем. Хацеў бы я паглядзець, як нехта мяне затрымае ці прагоніць. Ух ты! Я паеду. А калі яму цяжка бачыць новых людзей, то я яму прывязу новага сабаку. Альму з сабою возьму. Як? Ты ж верхом паедзеш. А я ўжо прывучыў яе сядзець на руцэ. І калі ён толькі словам мяне закране, нагі маёй больш у яго не будзе. Еду на 1 дзень. Я ж казаў, што гэта мой сын. Стары вежа канчаткова страціў веру ў сумленне і гонар улад, у карыснасць дзяржаў, у тое, што свет ідзе да лепшага. У гэты год цар страляў у людзей з гармат. Тыя людзі былі храбрыя, браты па духу, бескарыслівыя, сумленныя, свет зямлі. І што ж зрабілі з імі? Вешаць дваран, і хто фельдфебель? Пышны і магутны абломак старасветчыны, стары вежа згасаў, абкружаны мастацтвам, паркамі, дзівоснай скульптурай і музыкай. Яму нічога не было патрэбна. Ён ведаў людзей, ён ведаў свет.
Да гэтага чалавека цяпер ехаў Алесь. Деду, А? я вас тут хотел спытать у тебя об царском титуле. А на что это тебе еще? Плюнь, читай то, что про нас. И шел бы ты спать, Олесь. Ну, почакай, деду. Книжки надто цікавые. Так, дык что это ты там хотел спытать про титул гэтага подонка? Зневажальник ты, бачухна. Молчи, молчи, Глебовична. Деда, на что такі вялізны и незразумелый титул? Для поважности. Каб ведали, колькі земли государ нарабаваў. А что там тебе не зразумела? Ну вось. Самодержец всероссийский, царь польский, великий князь финляндский. Гэта все зразумела. А чаму ў старым тытуле такія дзівосныя словы? Всея великие и малые и белые Руси. Гэта што яшчэ за глупства? Чаму не зялёныя, не шырокія? Гэта назвы такие. Назвы? Ага. Чаго назвы? Ну, Вялікая Русь гэта зразумела. Імперыя ж сапраўды вялікая. Не туды гнеш. Вялікая Русь гэта все, што ад вытокаў Дняпра і Сожа, і аж да ўсходняга месца, да пустынь, да гор. Малая. А малая гэта яшчэ хто? Ну, жыве на поўдні такі народ. Гэта там, дзе Кіеў і Палтава, і Міргарад. Як я ездзіў да Кіева з імператрыцай, то наглядзеўся. Народ цікавы, на нашы вучы не звыклы, але харошы. А белая гэта што? А гэта Прыдняпров'е, Палесе, Меншчына. Усё аж па самае Падляшша. Так што ж тады выходзіць, што мы жыхары белай Русі? Яшчэ чаго? Мы прыдняпроўцы, а слова гэтае, белая Русь, канчаткова састарэла. Вельмі даўняе слова, якога ніхто не помніць. Зараз яно і наогул пад забаронай. Шмат год нідзе ты яго не сустрэнеш. Ну а чаму так? А таму, што нікому да гэтага клопату няма. Пра іншае трэба думаць. Пра што? Ну, а хоць бы пра тое, што прыдняпровскія дваране сталі халуі, што няма больш у Прыдняпров'і ні сілы, ні розуму, ні гонару, што мы выміраем. Что ты, батюхна? Есть нам няма чего, ці что? Да крый Боже. Да помолчи хвилинку, Глебовична. Вымираем, Олесь. Это правда. Дед, а чаму ж не змяніць гэтага? Ёсць разуменне, ёсць воля, ёсць зброя. З кім змяніць, сынок? Каб было з кім, я першы благословіў бы тебе на гэта. Няма з кім. Пагоны, ордэны, прывілеі разбэсцілі амаль усіх. Это подласць. Гэта замаскіраваныя хабары, якія бяруць прагных да пашаны і проста нячыстых людзей. І вось таму я кажу табе гэта, каб ты не быў падобны да іх. Ніколі не бяры прынады, ніколі не бяры славы і ўлады, хаця б цябе сілком цягнулі да іх. Ніколі не ідзі на раду нечасцівых, блажен муж. А мы? А што мы? Мы! Гісторыю Прыдняпров'я павінен быў бы пісаць Кат. Ён меў магчымасць назіраць за канцом усіх колькі-небудзь значных людзей, твае і мае радзімы. Выміраем, Олесь. Я не разумею. Не разумею, чаму так казаў магільны бацька. У іншых ёсць імя, у нас няма нічога, акрамя магіл. Ды не,
Не, ёсць імя. Не адны магілы, імя таксама ёсць. Хай забытае, застарэлае, але ж ёсць! Праз дзень пачаўся свіслацкі кірмаш, прачыстая. Гандлёвыя рады плескануліся далёка за пляцовыя межы. Алесь хадзіў сярод гэтага рознагалосага стракатага мора, трошкі ачмурэлы і як быццам сонны, але радасна ўзрушаны. Сонныя былі вочы, узрушанае было сэрца. Каля сляпога старца з лірай амаль не было людзей. Не даць грэх, а даць не было чаго. Акрамя дзвюх жанчын, якія плакалі, стаяў хлопец, можа, на нейкі год старэйшы за Алеся, невысокі, каржакаваты, з цёмна-русымі прыгожымі валасамі. Ён слухаў. Алесь побач з ім таксама пачаў слухаць. Свата дыму закуранай хаце, всю зямлю нашу бедную сватаць. Ой, не будешь ты мець чарнарогі, ні лугоў, ні праўдзівага Бога, ні бароў, ні дзяўчат, ні багацця, ані дыму ў закуранай хаце. Калі жабрак змоўк, хлопец цяжка, быццам ад сну адрываючыся, ўздыхнуў і кінуў на ліру 3 медныя капейкі. Непаразумела зірнуў на Алеся, бо той збіраўся пакласці на ліру срэбны паўрубель. Ты што, здурэў ці што? Цябе не спыталі. Яно і відаць, што з залатых каптаноў. Галоўка як макаўка, а розуму як... Ты паўтарыў. А я не глухому гавару. То і відаць, што скнара. За такую песню паўрубля яму шкада. За гэтую песню мне мільёна не шкада, ды толькі не з тваіх рук. А што табе мае рукі? А тое, што іншая дабрыня горшая за дурасць, а дабрыня багатая. Затое ты, відаць, з багатых. 7 коп лаптей. Люблю сярка зазвычай. Ды толькі не тыя паны, што грошы маюць, а тыя, што Бога знаюць. А ну забяры свае бязбожныя грошы. Чым жа гэтыя грошы горшыя? А тым, што дурной галавой яны дадзены. А я ось... Я зараз як дам, да ты нагамі накрыешся. Ну дай. Сам пятый задзярэш. Хочаш? Атрымаў? Ды сам атрымаў. Ну і што? А тое, што дурань. Ну, это ты дурань. Старога за твой паўрубель маглі б у паліцыю павесці. У бедных бываюць толькі медныя грошы. А паперак няма? Не ў старцах, ёлуб ты хвашчоўскі. А ты хто? Хто ты такі? А табе што? Ну хто? Паляк, мазур? Беларус. Што? Адкуль гэта ты даведаўся? Гэта ж я адкрыў. Гэта я. Я беларус. Ой, адзін Гаўрыла ў Полацку. Тут усе беларусы. А ён адкрыццё зрабіў, першы. Знайшоўся мне яшчэ Капернік. Але ж я ведаю толькі 3, якія адказалі мне так. У астатніх няма імя. Я шкадую, што цябе стукнуў. Я таксама шкадую. А ты адкуль такі? З Дняпра. А ты? А я тутэйшы. Бацька прывёз тавар, дака я з ім. А твой бацька купец? Не, дворанін. Але яго ёсць маленькая фабрычка, вот тут там абрусы, сурвэткі, ўсё такое словом. А вучыўся дзе? А тут і вучуся, вон пры гімназіі. Праз 15 нейкіх дзён канец волі. Зубрэнне гэтае. А ты любіш вучыцца? Люблю. Мае шчасце. Я таксама вучыцца люблю, ды толькі настаўнікі ў нас дрэнь такая. Ось скончу, пайду ва ўніверсітэт. Урокамі буду зарабляць, а выб'юся. З нашай зямлі не пражывеш. Бацька ўсіх не пракорміць. Ой, б'ешся ты здорава. Прыклаў руку, дык не раўнуючы, як станавы прыступ. Ну, давай знаёміцца, ці што? Давай. Я
Олесь Загорский. Кастусь Калиновский. Слухай, давай уцячу. Пакуль крамы бацькоў тавар бяруць, паходзім, паслухаем. Давай. Толькі давай паўрубель гэтаму дзеду ўжо аддамо, а? Хай помніць, як мы тут біліся ды мірыліся. Размяняем на медзь і аддамо. Вядома. А чаго гэта ты, братка, так на мяне насыпаўся, а? Ды стаіць, гляджу, такі павіч, толькі што хваста веерам не распускае. Стаіць і цераз грыб плюе. Срэбра яму не шкада беднаму чалавеку. Ну і што? Каб ты ведаў, як страшна б'юць гэтых людзей, ты б так лёгка не глядзеў на гэта. Тым больш лірнікаў. Это ж кожная сытая храпа лічыць за нязлоўленых злодзеяў і злачынцаў іх. За што? Падазроныя людзі. Прыедзе аднекуль з Піцера мардастая поскусь такая. Такі ўжо магнат, такі Нобель. Хвігай носа не дастанеш. Дзікуны брудныя, тубыльцы. Па кірмашы ідзе, як чума, ты скажы. Ідзе без людзей кірмаш. А сарцы, яны ж сляпыя. Падыдзе, слухае. Гэта што ты, падла, спяваеш? Які гэта турэцкі цар? Намёк? На якой гэта сабачай гаворцы? Пра якого гэта Ваську Вашчылу? Пра якого гэта свінскага Міхася Крычаўскага? Ды старому ў вуха, а на ліру ногою. А ліру на што? Кніг пазбавілі, хочуць і ліры пазбавіць. Ведаюць. Пакуль слухаюць людзі хаця аднаго лірніка, не памерла воля. За якое не схопіся сэрца, усе адкажуць адзіную смерцю і адкажуць пажарамі хаты і зямелька, якую ты сватаў. Гэта быў страшны і цяжкі час. Уся неабдымная імперыя дранцвела і дубела ад жахлівага палітычнага марозу, які вось ужо 26 год вісеў і кашлата варочаўся над яе абшарамі. Шчаслівых не было. Усё прыносілася ў ахвяру ідалу дзяржаўнай моцы. І таму Алесь, які праз год паступіў адразу ў 4 клас віленскай гімназіі, які да гэтага жыў у іншым свеце, асабліва балюча ўспрыняў гімназічныя абставіны. Цесна, задушліва, убога падумцы, абмежаваныя настаўнікі, хоць ты ваўком вый. Алесь хацеў быў папрасіць бацькоў узяць яго адсюль, а потым нават узрадаваўся, што не ўцёк, таму што ў яго з'явіліся новыя сябры. Князь Загорскі, мы прымаем цябе у сваю грамаду. Ты будзеш пятым членам братэрства Чартапалоху і Шыпшыны. Наша мэта – выхаванне карысных для радзімы людзей. Мы клянемся табе быць вернымі таварышамі. Клянемся. І патрабуем таго ад цябе. Клянуся. Ведаеш, Мсціслав, сэрца не вытрымлівае, калі глядзіш на ўсё, што вакол. Так шкада гэтых бедных людзей, гэтую сірату зямлю. Каму не шкада? А што рабіць? Здаецца адно. Што? Зброя. Хто яе возьме? Ты, я, Грыма, 5 гімназістаў. Можа, ёсць яшчэ де маўчаць. Знойдуцца яшчэ. Пра 100 год. Гэта ты важна прыдумаў. Няхай. А зброю браць усё адно давядзецца. Да таго часу знойдзем людзей. Зразумей, трэба... У рабстве гіне дух.
1855 года Алесь, які ў гэты час жыў у вежы, атрымаў ліст у грубым пакеце з шэрай паперы. Дружа, я скончыў сваю мачаху пры гімназію. Еду паступаць у альма-матэр у Маскву. Хацелася б убачыцца з табою, ды толькі ведаю, немагчыма. 10-го траплю, калі верыць падарожнай, у Воршу. Буду там гадзіны 4 і зусім блізка ад цябе, нейкіх 100 з лішнім вёрст. Але гэта ж таксама далёка, так што не ўбачымся і на гэты раз. Деду! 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 У меня на тебе просьба! Яны сустрэліся. Дапамог дзед стары вежа. І вось яны сядзяць утрох у бібліятэцы за кавай. Дзед у сваім крэсле і юнакі Алесь і Кастусь, падкурчыўшы ногі на канапе. Да гэта ты, значыць, і ёсць Кастусь? Кастусь. Сымонаў сын. Каліноўскі. Дваранін? Цяпер зноў дваранін. Як гэта? Хіба можна быць сёння дваранінам, завтра купцом, а паслязаўтра зноў у дваране пасунуць? Пры такім урадзе, як наш, усё можна. І што, брат, вывучышся вось. Голова у тебя добрая, дойдешь до великих начальников. Только перайка з меншых до молодших братов полететь. А что? И тариф над головою повешу, як зельвинский писар. За подпись 3 рубли да пирог з вязігай, за подтверждение дворянской годности 1000 рублёў, да и жонцы 7 аршинов аксамит. Так. То что, Кастусь, ты, значится, поляк? Не. Я тутэйшы. Ён беларус, деду. І все ж ніякі ты, хлопче, не беларус. Ты поляк. Правдивей кажучы, мазур. Бо твой Амброзий Самойлов, сын Каліноўскі, быў з Візенскай зямлі, мечнік Візскай зямлі, сын мечніка Візскай зямлі, внук мечніка з Візскай зямлі, а Візская зямля гэта Мазовія. То вы ўсё ведалі самі, так на што ж тады... Ты поляк, хлопча. Я ведаю, табе цяжка развітацца з рашэннем, якое зрабіў ты сам. Але гэта вялікі народ, які значна больш ведае аб сабе, чым мы ўсе. Гэтым трэба ганарыцца. А іншых тутэйшых кінуць іхняму лёсу, калі ўжо яны нічога не хочуць. Галоўнае быць чалавекам, сынок. Так. Добра, так. Правильно, Амброзий быў мечнік Візскай зямлі. Але там же жывуць і жмудзіны, і немцы, і палякі, і беларусы. Вы ўзялі няпэўны довад, князь. Але няхай нават і так. Пасля яго мае продкі 170 год жылі на этой зямлі. Ну, ели яе хлеб, гаварылі яе гаворкай, умываліся яе вадою, спявалі яе песні. Ды хіба не ўсё адно, калі я сам лічу сябе ліцвінам, беларусам, тутэйшым, назавіце гэта як хочаце. Хіба не ўсё адно, калі дома ў мяне гавораць мужыцкай гаворкай. Ну, і хіба не ўсё адно, калі нябожчыца маці не ведала іншай мовы, і браты мае, і сам я не ведаў да пра гімназіі іншай. Вы чулі, якая тая адзіная песня, што я помню ад маці? Белыя бярозы пабяліў мароз, плакаў бы я плакаў, да не маю слёз. Слухай, Кастусь, магу табе прапанаваць сёе-тое. Але? Пачакай да універсітэта тут. Разам з Алесем на лета поедзеце. А гэты час будзеш вучыць дзяцей у маёй вясковай школе. І падзаробіш за год на 2 гады.
Каб по уроках не бегать, а? Не, я разумею вас, пан Вежа, я вам удзячны вельмі. Але тут справа больш складаная. Мне трэба потым цягнуць братоў. Ды і тадаго ж, мне трэба хутчэй вывучыцца. Я не маю права рызыкаваць яшчэ адным годам. Я ведаю, ты ніколі не возьмеш ад мяне грошай. Ніколі. Ты дурань! Подзарабіў бы, а то будешь сидеть на каве с хлебом. Кава и хлеб, вода и хлеб, кроў и хлеб. Гэтай дарогай мала каму дадзена ісці. А калі дадзена, дык нельга збочваць. Народ наш без багацця, без зямлі, без мовы. І таму варта жыць і змагацца з ворагам хутчэй. Что ж, бадай, что маешь рацию. Боже мой, психопаты, неразумные. Что же это с вами будет, а? Кастусь, а што гэта ты сёння такімі вачыма на галінку кахноў глядзеў? Прыгожая. Закахаўся, бядак. Не, я-то улюбчывы. Я нават вельмі улюбчывы, але я, відаць, не маю права. Жыццё не маё. Як гэта не тваё? Так. Звычайна у людзей так. Першае – гэта я. Другое – сям'я. Трэцяе – родны горад. Чацвёртае – родная краіна. Пятая – родная зямля, роднае чалавецтва, і кожны любіць сам сябе. Амаль усе сям'ю, большасць родны горад, частка радзіму. І толькі адзінкі любяць чалавецтва. Па-сапраўднаму, не на словах. Мы нават да любові да радзімы большасці не дараслі. І таму тут больш за ўсё патрэбны людзі, якія прайшлі ўсе ступені. Бываюць такія, багатыя любоўю і ненавісцю. У іх увесь свет узарваны, перакулены. Яны любяць чалавецтва больш, чым радзіму, радзіму больш, чым родны дом, а ўсё гэта разам больш за саміх сябе. Яны, разумееш, свабодна аддаюць жыццё і дом, і ўсё для краіны і чалавецтва. І ты хочаш быць такім? Буду вельмі старацца. Буду вельмі старацца. Што ж, самога сябе я аддам. А каго я маю права аддаць, акрамя сябе? Жонку, дзіця? Не, братка. Калі аддаваць, то толькі сябе. Брат Віктор кажа, каханне не павінна вісець у нас на нагах. Наш народ спявучы, таленавіты, горды. І вось яго ўвесь час дзякуюць за дабрыню, седзячы на ягонай спіне. Песні нашы затаўклі ў гразь, талент распялі, гордасць аплявалі, усё забралі. Зямлю, ваду, неба, свабоду, гісторыю, сілу. А я ўсё гэта люблю. Нельга больш цярпець, іначай страцім апошняе. Душу сваю жывую страцім. Кастусь, я таксама даўно пра гэта думаю. Зброяй трэба нарадзіць павагу да сябе і да мужика. І волю нарадзіць таксама зброяй. Я ўжо гаварыў пра гэта з сябрамі. З Мсціславам? І з ім. Мсціслав хорошы хлопец. І майка мне падабалася твая. Спадабалася вельмі. Але вось як табе з ёю быць, калі справа дойдзе да зброі? Не ведаю. А хто яшчэ? Ведаеш, у нас у гімназіі ёсць суполка. Братэрства Шэпшыны і Чартапалоху. Праўда, амаль дзіцячая яшчэ выдумка Мсціслаў, Пятрок Ясюкевіч, Усяслаў Грыма, Мацей Бескуповіч і я. Знойдуцца, відаць, і іншыя. За апошні час мы трохі сцішэлі. Усё ж не фельфебель над галавою.
Лягчэй жыць стала. Ой, лухта. Тым больш тут царок нічога вялікага не робіць, а так нібы мёдам злёгку па вуснах мажа. Усё як раней. Дзяржава, паліцэйскі ўчастак, дзяржава турма. Гэта так. Не, паслухай, мне цяжкавата. І мне вельмі страшна. Здаецца, я беспаваротна вырашыў. Іншай дарогі для мяне няма. Каб можна было хоць што зрабіць. Школы на сваёй мове. Паступовае вызваленне, тады яшчэ сяк-так. Але ж не даюць. Не паўстанеш, будзеш жыць як усе, жэрці, напівацца, паляваць, ацірацца ля спадніц. Сумленне страціш. А паўстанеш таксама страшна. Гэта, магчыма, і плаха. Галоўнае, мала нас. Мала, адзінкі. Не трэба 1000, каб пачаць. І не трэба 100, каб пачаць. І не трэба 2, каб пачаць. І зноў Вільня, зноў гімназія, апошні курс. Ужо з самай раніцы Алесь адчуў штосьці нядобрае. Пачалася вялікая рэкрэацыя, вялікі перапынак. Гімназісты сыпанулі на сонечны двор, Алесь выйшаў павольна апошні і адразу ўбачыў, што на паваротцы да сходаў стаіць група арыстакратаў з Лёкайскай. Яны чакалі яго. Пачакайце, князь! Калі ласка, што вы маеце мне сказаць, граф Лізагуб? Я хочу спытаць, з якога такога права вы учора ганьбілі Польшу, князь Загорскі. Вы ж ведаеце, гэта вельмі высакародна. Лаяць тое, што ў гэты момант лае ўрад. Ды я не ганьбіў Польшу. Вам варта было быць бліжэй да ісціны. Я не кручу перад вамі хвастом, але я далёкі ад думкі агулам ганьбіць і агулам хваліць нейкі народ. Я, калі вы хочаце тлумачэнняў, скажу, што я люблю і паважаю Польшу. Спачуваю яе няшчасцем і глыбока шаную палякаў. Закруціўся, як уюн на патэльні. Ну, акрамя, вядома, такіх палякаў, як наш Дымбавецкі. Што зробіш, бываюць сумныя выключэнні. Але я не разумею, якія адносіны да Польшчы мае немец Фандерфліх. Зараз зразумееш, зараз. Рускі Воранаў. Зараз ты ўсё зразумееш. Літовец Корвіт. Беларусы Цялкоўскія і вы, граф Лізагуб. Мне здаецца, гэта справа пана Цыпрыяна Дымбавецкага. Я гатовы пагаманіць з ім на гэтую тэму. Але з ім адным. Прzepraszam, але я поляк. За колькі? І з якога часу? З таго часу, калі мае бацькі зразумелі, што ад двараніна, які называе сябе беларусам, смярдзіць стайняй і дзярмом. Не здрадай прынамсі, не сабачым хвастом. І гноем! І вы, князь, яшчэ асмеліваецеся лаяць парадак, заведзены слаўнымі дзядамі, крычаць нешта аб прыгоне. Вось яно што! Я так і думаў, што не ў нацыі тут справа, што я стукнуў вас не па нацыянальным гонары, а па кішэні. Прыгоннік! Вы чуеце? Чуем, я Чуеце? Я таксама думаю, перабольшванне, прабачце, граф. Ясна! І ты яшчэ хочаш, каб я называў сябе тваім быдлячым імем? Хамя з тытулам! Для цябе гэта занадта вялікі гонар. Хто вас прымае ўсур'ёз? Хто вас паважае, абыякавыя да сябе людзі? Правильно сказаў Ходзька, да мы вас терпім, як фартпост супраць варвараў. Усе вам выказваюць ласку, апякаючы ды прыядноўваючы. Проста шкада прападзець і дарэмна шкада. Бо толькі за лішні клопат з вамі. Кіруй, па-бацькоўску апякай, гадуй! Сволач! Рабавалі, жерлі яшчэ! Што ў вас рабаваць? Кінь, яны небяспечны. Ласку! Ласку ўсе вам робяць! Што вы бялі без нас? Ах так! Ну так атрымлівай! Тихо! Тихо, крест ідзе! Что?
Курите у прибиральні, бейбасы. Усе курать. Халдеи вы. Будете иметь куриные груди. Вот что. Пробачьте, джентльмены, я выпадково чуў всё. Я не хотел бы перашкаджать вам, иначе мне довелось бы просидеть у прибиральни до конца рекреации. Не звертайте уваги. Хіба так б'ють? Коли б'єш, бій у живот. Слухай ты, дерьмо! Ты мужицкая зазюля! Ты брудная белорусская быдла! Мы тебя для твоей же корысти трохи потопчем ногами, получим. А перед гэтым ты запомни мои словы, ты слухай, запоминай, ты запомнишь, бо потом мы тебе для памяти запомню. Запомнишь, не вякай про гэты свой прыгон, не вякай про гэтую свою Беларусь. Ведай, кто тебе терпит. Ведай, кому ты раб. Ты раб Великой Польши, а не Москве. Не Москве. Ты глядишь, бис молоту! Олеська, братка, тримайся! На того! Подвоїться край! Спиніть! Спиніть, цикуни, нігілісти! Спиніть! Зараз же спиніть! Гэта, здаецца, з вас пачалося. А? Ну? Так, наставник Крэст быў гэтаму сведкам. Я ведаю. То вы, напэўна, ведаеце таксама, што бітвы не было б, каб пан Крэст спыніў яе яшчэ тады. Не ваша справа займацца крытыканствам, малады чалавек. Я ведаю гэта, але, напэўна, настаўнік Крэст не адмовіцца пацвердзіць, што напаў не я, што напалі на мяне 7 на аднаго. Я вымушан быў бараніцца. Это так? Вы ведаеце, што гэта пахне выключэннем, мой юны сябра? Ведаю. Для ўсёй гімназіі і вы ва ўсякім разе. Я папрашу бацькоў, каб яны прасачылі за тым, каб мяне выключылі 8-м. Ось як? Адразу за гэтымі вось, што ляжаць тут. Так, заплатил ты, значится, первую данину своему вар'яцтву. Кончили их великость курс наук. Я ж вам рассказывал, деду. Ухваляю! Але мне не легчей. Что же робить? Нічога. Я не разумею, чаго вы напали, деду. Ніхто, кроме мяне, не пацярпеў. Згодай папячыцеля прымусілі здаць экзамены і выпхнулі з Вільні. Далі ж скончыць. Не яны далі! Імя твоё дало. А вы хотели б, каб мяне 7 білі за тое, што я? Гэта я? А я не адбіваўся б, аддаў сябе біць. Не пусцяць ва універсітэт. У Оксфорд адвязу. В Загорске бачыце патэнцыяльны цароў-злачынец? Ды пляваў я на іх! Пляваў я на іх!
Пасля віленскай гімназіі Алесь не стаў адразу паступаць ва ўніверсітэт, адклаўшы гэту справу на год. Застаўся ў дзеда вежы, прывучаўся да гаспадаркі. Разгарэлася каханне Алеся і Майкі. Імя? Олесь. Я жартую. Дурніця. Застудзіся. Не, нічого не зробіцца. Ну, у дом. Хутчэй у дом. Да пачакай. Тут хораша. Завтра каляды. Глядзі, якога снегавога балвана вылепіў Мсціслав. Прыгожы. Вясною ён пойдзе да нябесных балванаў, а ўзімку зноў выпадзе снегам, і з яго зноў скачаюць балваны. Так ён і будзе век хадзіць у балванах. А ты чалавек. Мой человек. Майка. Что ты? Олеська, что? Майка. Милый. Майка. Дорогий мой. Моя Майка. Что ты? Майка. Яна не ведала і ніколі не паверыла б, што пасля гэтага дня прыйдуць іншыя, калі яна не будзе верыць у гэты дзень і захоча забыць яго. Алесь ляжаў на спіне і глядзеў на цёмную хмару дуба, яшчэ на зоры. Было вельмі холадна, але ён не адчуваў холаду. Нечая рука лягла на яго плячо. Ён убачыў цёмную сукню, карункавую мантылію, накінутую на галаву. Бадай, што толькі па голасу Алесь пазнаў у гэтым цені акторку старога вежы Елену Карыцкую. Что с вами? Елена? Вы? Але? А вы як тут? Не трэба ляжаць на сырой зямлі. Чаму вы падышлі да мяне? Хіба можна пакінуць другога ў такім халодным свеце? Ведаеце, аб чым я падумаў? Я падумаў, што няма на свеце больш самотнай істоты, чым чалавек. Як рана гэта прыйшло вам у галаву? Бывайце. Бог мой, якія холодныя рукі. Свет, як здзек? Падобна на тое. А хто калісьці казаў мне, што дзівы заўсёды збываюцца? Успомнілі. Ну, гэта быў той 11-гадовы хлапчук, зачараваны тэатрам і вашай ігрой. Вы памятаеце, калі гэта было? Памятаю. Я тады чытала гэта. О, рабства страшнае! О, лёс мой люты! Згасай, згасай у клетцы залатой, нікому не патрэбнай сіратой.
А ноч ідзе і коцяцца сузор'е, як безліч караблёў у цёмным моры, чужынскіх караблёў. Ах, бачу я, яна плыве сюды, пагібель ўжо моя. А я закричав, мне страшно, страшно. А дед спалохаўся і сказаў: супакойся, гэта ж выдумка. Хочаш, яна прыйдзе і суцешыць цябе. А ты паглядзела на мяне, паглядзела. Я помню ваш дзіцячы крык. Ведаеце, не ідзіце нікуды. Калі вам не будзе сумна са мною, зайдзіце да мяне у мой пакой. Нельга вам зараз аднаму блукаць у такі холад. Ходім. Сядайце ў крэсла. І скіньце чаравікі. Раса. Вось вам пантофлі. Ну вось. Давайте будем глядзець у агонь. Вы промочили ноги. Возьмите назад свои пантофли. Я догню. Я ближе сяду. А ну, приуснимите ноги. Вот так. И так. Что с вами? Вы нібы у лихоманцы. Не ведаю. Ничего. Это просто от теплыни выходит холод. Вам добра? Добра. То навошта было ісці ў ноч? Чалавеку нельга быць аднаму. Я не могу ненавидеть. Не могу забивать. Не могу, каб свет был як здзек. Не могу, каб холод. Я хочу, каб між людьми заўсёды было вось так. Так будзе. Калі? Хіба я знаю, калі? Напэўна, тады, калі кожны чалавек захоча кожны дзень рабіць для другога хоць маленькае дзіва. Калі чалавек, кожны чалавек вельмі захоча зрабіць другому хоць маленькае дзіва, свет зробіцца светом дивов. Мне час развитываться. Не иди. Застанься. Калі ласка. Хутчэй поцелуй меня. Я, напэўна, вельмі дрэнная. Чаму? Так не робіць, так нельга. Я ведаю, але ты ўсё ж абдымі мяне. Я хотел тебе сказать то же самое. Але я таксама думаў, што так нельга. О, рабство страшное.
О, лёс мой лютый. Я вельмі шкадаваў цябе. І гэта шкадаванне было як любоў. Яшчэ было нешта вышэйшае. Я ад яго і зараз не магу пазбавіцца. Не веру, што ты тут, што моя. Гэта як самае вялікае дзіва. Дурнік, я вельмі звычайная. Не веру. Мне і зараз здаецца, нібы ты прыйшла да мяне, а потым запалае заранка, і ты падымешся туды. Дзякуй табе. Я кахаю цябе. Не мяне. Табе патрэбна другая. Ты кахаеш яе. Ты яшчэ не разумееш гэтага, але ты кахаеш яе. Не. Так, не. так, так. Гэтая нянавісць, гэта проста ваша маладосць, неўраўнаважанасць. То як жа тады? Ты хочаш спытаць, на што? Табе патрэбна вера і сіла. Вялікая мужнасць і упэўненасць. Цвёрдасць. Хлопчык мой дарагі, дай мне слова. Табе не трэба больш ніколі быць са мной. Будзь мужчынам. Побач ці далёка я заўсёды буду помніць цябе і сачыць за табой. Ледзь толькі табе будзе вось так і нікога не будзе побач, я прыйду да цябе. Я даю табе слова. Першы мой і апошні. Чулі? Звязаўся з гэтай прыгоннай актрысай старога вежы, і ў іх там пір, і ўсё, што да гэтага. Боже ж мой, малады, а такі ўжо распусны. Oui, les blajards, mais ils font honte aussi. Honte aussi? Гэта жаніцца трэба, хіба пэцкую жаночую цноту? І яна не лепш за яго. Шлюб пад плотам, а веселье потым. О, mon Dieu! Міхаліна, вы павінны глядзець, мілая. Як бы не давялося даведацца, што ў вашых дзяцей будуць браты. Я не хачу пра гэта чуць. Я не разумею вас, мілая. Я ж не са злосці. Наш святы доўг папярэджваць нявопытных. Заўважылі, як тая акторка Карыцкая на яго глядзіць. Пакіньце мяне, прашу вас, пакіньце. Ваша справа. Я хацела як лепш. Доню, і ты чула? Ну, пачакай, ну, можа, мана. Гэта праўда. Гэта праўда. Я прашу тебе, татка, каб яго нагі тут ніколі. Ну, як хочаш. Пан Ярош. Ельфокіо Загорський. Санай. Франц! Брат! І ти так само? Я не брат вам! Франц! Я ж люблю вас усіх! Я не могу без вас! Я не могу без тебе, без Майки! Хто вам дозволил вымаўляць сямейнае імя маёй сястры? Я забараняю вам гэта! Франц! Я забараняю вам сустракацца з ёю! Забараняю падыходзіць да яе! Франц! На проше вупа, князь Горский!
На Алеся найшло. У адзін з сакавіцкіх дзён яго прымалі ў дваранскі клуб, а значыць, ён меўся выступіць традыцыйнай уступнай прамовай. Прамова была амаль падрыхтавана, калі здарылася гісторыя з Майкай. І Алесь зламаў ужо гатовую прамову, такой яна здалася прэснай для бязмернага гневу, які душыў яго. Ён вырашыў сказаць проста тое, што думае. Зала была поўная. З некаторай неразважлівасцю я выбраў сваёй тэме назву «Значэнне клуба для грамадскасці». Але чым больш я думаў на гэту тэму, рыхтуючы свой спіч, тым большае было маё непаразуменне. Алесь бачыў насцярожаныя і зацікаўленыя абліччы. У канцы вялізнай залы ён бачыў Хаданскіх, Бескуповічаў, Радкевіча, увесь гэты свет, які ён ведаў і якому зараз гаварыў. Пад столлю вялізнай залы гучала мяккая, як ручаіна, пявучая, як голас птушкі, гнуткая і цвёрдая адначасова, лаканічная мова. Гучала упершыню за шмат год. Клубы існуюць у нас не для палітыкі, не для мараў аб шчасці, бо дзве гэтыя дамы рэдкія госці пад нашымі дахамі. Яны існуюць у нас для картачнай гульні, для размоў аб паляванні і аб тым, чый рысак больш машысты, чый выжыл больш буйны. І яшчэ для п'янак, дзе спрачаюцца аб танцорках і аб тых жа сабаках. Я ведаю, большасць з нас глыбока смуткуе, пазіраючы на такое падзенне. Але што з таго, калі мы не процідзейнічаем яму? Стары вежа па-звычайнаму прыкрыў далонямі твар, між расстаўленых пальцаў блішчала хітрае вока. Ёсць, відаць, і такія, каму ўсё гэта даспадобы. Іх беспрынцыповасць блізкая да усяяднасці, іх маўчанне да подласці. Прыкладам таму могуць быць плёткі. Крыўдаваць на іх нельга проста таму, што на дробных людзей не крыўдуюць, імі пагарджаюць. Але як такія слімакі могуць існаваць у грамадстве? Як яно іх церпіць? І як яны самі могуць жыць такія? Дык вось для чаго ім клубы. І калі клуб збор не мужчын, то ці мужчыны яны? Наіўны і задзірысты твар бацькі нібы запрашаў: дай ім, дай. І якімі сродкамі мы карыстаемся, каб дасягнуць мэты? Таго, што мы разумеем пад шчасцем. Падспудныя чуткі, дуэлі, ярасць, бойкі на губернскіх зборах, страціўшы ўсё на свеце, аж да чалавечага аблічча. Гэтыя паны валацугі без радзімы, мужчыны без мужнасці, людзі без сумлення. Я не магу глядзець на іх. Калі я думаю, што мы адной крыві, мне хочацца выпусціць з сябе гэтую кроў. Вежа вельмі пакутваў за ўнука. Ён таксама чуў усё і настолькі заеўся на раўбішаў за нежаданне разабрацца, за тое, што адвярнуліся, а на ўсё панства заману, што цяпер першы адмовіўся б мірыцца. І ў чым мы бачым шчасце, якое трэба нам, як паветра? Ці мы чакаем яго для сябе, ці дабіваемся для ўсіх? На жаль, часцей за ўсё для сябе. Шчасце экіпажаў, рабоў, велічы грошай. І каб дасягнуць гэтага, забіваем у сабе чалавека. А чалавек той, хто змагаецца за роўнае права на шчасце для ўсіх людзей. І я сумую, тужу па такім чалавеку. Раней мне здавалася, я знайшоў такіх людзей. Але цяпер бачу, што
что я один. У нас одно походжанне, але выхаванне рознае. Мы могли б жыць у розных канцах зямлі. Галаманы, паланафілы, англаманы і іншыя. Я вось пытаюся у англамана, чаму ён есць на сняданне аўсяную кашу і лічыць гэта англійскім звычаем і ухваляе яго. Чаму ён не заўважаў гэтага звычаю, калі нашы мужыкі ели і ядуць аўсянку сотні год? Я думаю, таму, што пакуль гэты звычай быў сваім, да яго нікому не было справы, ім пагарджалі. Але прыйшла англаманія, і такі можа есці нават аўсяную салому. Ах, як гэта арыгінальна! Яе ядуць коні лорда Норфолька. І так ва ўсім. Наш край, моя зямля, багатая, прыгожая, мяккая душамі людзей, яна чужая нам. Спытаюць, чым? Я скажу, мовай! Мова у нас, якая хочаце, толькі не свая. Свая яна у нямногіх. Нельга есці хлеб народа і грэбаваць ягонай мовай. Я за тое, каб рыцары сталі рыцарамі і мужы мужамі. Прамова маладога Загорскага спадабалася. Трохі па-маладому гарачая, але гэта нічога. Алеся прынялі ў дваранскі клуб аднагалосна. Хаця некаторыя доўга раздумвалі і ўсё ж аддалі шары і яны. Збаяліся агульнай думкі. Прамова была крамольная, але нават самы подлы, самы разгневаны не рызыкаваў ісці на данос. Толькі гэтым і можна было растлумачыць, што за 10 год, што былі перад паўстаннем, з многіх тысяч удзельнікаў змовы не быў арыштаваны ніхто. Pardon, je vous fais attendre. Нічога. Што вы, я проста загледзелася на гэтую раскошу. Сядайце, калі ласка. Дзякую вам. Чуеце? Жаночы лёс. Аднолькава і ў пані, і ў прыгоннай. Загадайце расцаніць гэта як размову пра ўсіх жанчын ці пра мяне? Усё адно. Я былая прыгонная акторка пана Вежы, Елена, а па новым прозвішчы Карыцкая. Вы ведаеце, што я парушыла ўсе сувязі з гэтымі дамамі. На што вы прыйшлі? Даведацца, ці канчатковае ваше рашэнне. Вы разумееце, наконт чаго? Выбачайце, калі ласка, я не ведаю, якую цікавасць гэта можа мець для вас. Вы ведаеце, што па волі гэтага чалавека, тады яшчэ зусім дзіцяці, я атрымала волю і некаторыя незалежныя сродкі, якія мне здаюцца багаццем. Віншую вас. Як вы думаеце, што я магу адчуваць да чалавека, які бескарысліва даў мне ўсё гэта? Мяркую, удзячнасць, вядома. Удзячнасць. І самую глыбокую павагу і любоў. Бо чалавека такой маральнай чысціні мне яшчэ не даводзілася бачыць. Яму яшчэ не было дзе страціць мараль. Мы не судзім людзей за будучае. Як вы думаеце, павінна я ў сваю чаргу ў меру маіх сіл памагчы яму? Пэўна. Не ведаю, магчыма, я перашкоджу, але іначай не магу. Некалькі апошніх месяцаў я заўважыла, што ён пакутуе. Я не ведала прычыны,
Але ўрэшце здагадалася, што гэтая прычына вы, Міхаліна Яраслаўна. Прабачце, але я аб гэтым не хачу гаварыць. У мяне будзе дзіця. Ад каго, спадзяюся, неважна. Гэты чалавек звязаны з другою, і рассекчы гэты вузел можа толькі Бог. Смерць? Бог. Спадзяюся, вы не асудзіце мяне, калі даведаецеся, што я кахала, кахаю і заўсёды буду кахаць яго. Гэта было б ханжествам. Што ж рабіць, калі зямныя законы супраць? Божыя. І няхай ўсё адно. Гэта ўсё адно шчасце. Што ж тады сказаць аб тых, што сваім капрызам разбураюць шчасце? І калі быць з каханым не грэх, то што тады грэх? Нейкім чынам балбатня чэлядзі аб гэтай акалічнасці дайшла да пана Алеся. Ён заўсёды ставіўся да мяне добра. Я думаю, яму стала не пад сілу жыць. Вы ведаеце, гэта абрыдлівыя плёткі. Адна з іх, самая хлуслівая, пару тыдняў таму дайшла да яго. Толькі гэтым да яго дабрынёю я магу растлумачыць тое, што ён мне прапанаваў. А прапанаваў ён мне не больш, не менш, як прыкрыць мой грэх. Я дарую яму. Ён жа нічога не ведаў, а пасля яму было ці не ўсё адно. І вось таму я і прыйшла да вас. Мне здаецца, тое, што здарылася, гэта ўжо занадта. Сёння ён зрабіў гэта, заўтра падставіць галаву пад кулю. І вось я пытаюся ў вас, ці сапраўды вы вырашылі назаўсёды парваць сувязі з гэтай фаміліяй? Я не ведаю. Вырашайце. Ён памрэ, Міхаліна Яраслаўна. Нельга так жорстка. Я ўсё ж не да канца разумею вас. Мне здаецца, жанчына здольна на высакародныя ўчынкі толькі ў імя асабістай прыхільнасці. Вы лічыце, што ў імя асабістай прыхільнасці жанчына можа пайсці і на такі высакародны ўчынак? Мне здаецца, да такой ступені жаночае каханне не даходзіць. Ось і ўсё, што я хацела сказаць. Ва ўсякім разе раю паспяшацца, калі вы не хочаце назаўсёды страціць яго. Можа здарыцца ўсё. І потым заўтра рана ён едзе ў Петербург. Магчыма, на некалькі год. Што яму тут? Ад'ё, Міхаліна Яраслаўна. Алесь нібы ашалеў за гэтыя дні. З самай раніцы, шукаючы палёгкі, часта не снедаючы, сядаў на коня і аб'язджаў многія і многія абшары. Ахрыплы ад ветру, з цяжкай ад сонца галавой ён гойсаў ад пушчы да пушчы, пазбягаючы вёсак і вялікіх дарог, нібы ачмурэлы ад першай сапраўднай вясны ваўчок пераярак, сам не ведаючы, куды яго цягне і што яму трэба. Хуткім часам усе ў наваколлі даведаліся, што Міхаліна Раўбіч заручылася з графам Іллём Хаданскім. Чаму ты унікаеш мяне, Елена? Я не унікаю. Ты сядь. Ты... Не трэба так. Ты ведаеш... Ты ведаеш, я шкадую цябе, як нікога. У мяне будзе дзіця, Алесь. Правда? Не может быть. Елена. Правда? Милая. Милая. Ты правда ўзрадаваны? Я не ведаю. Гэта падобна... Гэта... Не, гэта не радасць.
Я яшчэ не ведаю, як... Я кахаю цябе. Я кахаю цябе як ваду, неба, як жыццё. Не веру. Тумаш няверны. Ну, вось і ўсё. Зараз пойдзем да дзеда, скажам аб усім. Потым да бацькоў. Вяселле ў першы дазволены дзень. І паедзем кудысьці далёка-далёка. Каб мора. Я буду вельмі шкадаваць цябе. Олесь. Олесь. А ты задумаўся на хвіліну аб тым, што ты не сказаў кахаю мне, а сказаў яму. Я зрабіў табе балюча? Даруй. І добра. Вельмі добра. Значит, тут ты бацька, абаронца. Так і добра. Вянчаемся у Загоршчыне. Не, Лесь. Не. На гэта я ніколі не пайду. Ты страшны чалавек. Ты пазбаўляеш яго, бацькі, мяне радасці. Ды мне ніхто не патрэбны. Олесь, это хлусня. Это хлусня, что ты думаешь. Неужо ты думаешь, что я зрабіла б такое, каб не кахала б тебе? Я таму і раблю, што кахаю. Хлусіш. Вельмі. Таму і ўцякаю. А дзіця? Яго імя? Няхай. Ён будзе сумленны чалавек. І гэта ўсё? Усё. І ты не гавары са мной больш. Гэта дарэмна, мілы. Праз 2 дні я еду ў Сухадула адтуль у губерню. Мне прапаноўвалі. Гэта канчаткова? Так. Бацькоўскімі капцамі клянуся. Оставайтеся тут. Вам не трэба ў Сухадол. Я клянуся вам не ўспамінаць нічога. Не напамінаць ні аб чым. Пакуль ён не народзіцца, а потым вы самі ўбачыце, як я стану любіць яго. Я ведаю. Усё ведаю. І таму іду. Ну, добра. Будзе так, як хочаш. Петербург сустрэў Алеся нечаканай цеплынёй і сінім празрыста ясным купалам неба. Імкнулася да недалёкага мора Нява, свежы вецер дыхаў вялікімі абшарамі вады, чысцінёй, поўнымі ветразямі. Цішыня і яснасць былі на душы. І дзіўна яму не хацелася, каб ліхач ехаў хутка, хацелася трохі адцягнуць сустрэчу з Кастусём. Ён ведаў, што набліжаецца да парога, за якім не будзе ні яснасці духа, ні гэтага вышэйшага спакою, ні нават дарогі назад. Тут ёсць што-небудзь? Заходзьце. Не зачынена. О, давайте отрекомендуемся. Охотно. Олесь Загорский. Князь? Але. Одразу видать. Выхование Виктор Калиновский. Вы его брат? Мне Костусь столько про вас рассказывал. Мне он рассказывал про вас так само. Костусь прочакаўся. Давно тут?
Ну, некалькі гадзін, а дзе ён? Пайшоў здабываць штосьці на вячэру. Давялося амаль усю мою месячную пенсію забіць на кнігі. Чорт, як не ёмка. Нічога, мы людзі свае. Скажыце, як там у вас справа? Як з кастусёвай просьбай? Якой просьбай? А вы хороший конспиратор. А як з вашай работай? Ідзе. Сяджу над рукапісамі, як пацук да ад пылу чхаю. Вось ацыпаўся, каб уначы працаваць. А вось. Глядзіце. Сапегаў ліст. Бачыце? Пячатка. Нашай мовай. Наша хіба мова? Няго ж. Ды яшчэ якая. Слухайце. Па што вам мчаць русінская за непраўдзівымі, але фальшывымі ганіць? Чаго таго хочаце? Каб слова дзедзіш зберагчы? Або маетнасць сваю? Слова хочачы зберагчы? Мець-меце вечнасць. Бач слова якія? Не. Забылі слова. Пляснівы конь. Гэта шэры, князь, гэта мышасты, плесняю ж пахне слова. Ну чуеш, прыцемкам, склепам. Або плюта, гэта нягода. А вось сок. Ад слова сачыць. А мы ўзялі дурное розыск. А вот глядзі. О, талкавіска. Талкавіска. Месца, вытаптанае коньмі падчас бітвы. Або клявец. Востры молат, каб насякаць жорны. Забылі. Або вось лезіва. Вяроўка, каб лезці на борт. Не, забылі, ўсё забылі. Ось так. Ось так і жывём. Вывуджваем па слоўцу з каламутнага мора. Скажыце, а вы сапраўды думаеце, што гэта патрэбна сённяшняму дню? Ну што вы маўчыцё? А што гаварыць? Варты жалю той, хто не ведае былога і таму не можа разабрацца ў сённяшнім і прадбачыць будучыню. Абыякавы да мінулага не мае ніякай інтэлектуальнай перавагі над жывёлай, таму ёсць першы кандыдат на маральную, а затым і фізічную смерць. Усё адно, хто гэта, чалавек ці народ. Гісторыя, князь. Мне здаецца, супраць яе больш за ўсё лемантуюць тыя, каму нявыгадна, каб людзі разабраліся ў сённяшнім дні. Дазвольце, я вам пачытаю. Ну што ж, гэта цікава, прашу. Ёсць паданне вякоў, што разбурыць калісьці вавілонскую вежу Адам, и сольются навеки племен языки в речь единую, чуждую нам. И моя безвыходно пойдзе ў змрок, у атрутны, як вечнасць, тень, трапяткая и синяя, як васілёк, гарачая, як прамень. Я ни шчасця, ни доўгіх год не жадён, хай пятля, хай памерці ў журбе, хай не будзе ні шчасця, ні будучых дзён, калі ў іх не будзе цябе. Сирота по з'едлівай волі багоў, гінучы мой карабель, хай не будзе світанняў народа майго, калі досвіткам здрадзіць табе. І няхай да мяне не прыйдзе вясна, шчасце, песня, каханне, спакой. Все адно не змяняю твой чорны праснак на труту пшаніцы чужой, ад палеткаў райскіх лёгкай ступой. Збочу я да пякельных котлоў, калі першы жанёл на мове маёй мне не скажа: братка, здароў.
Той, хто схоча хоць слова твоё разбурыць, хай раней у апошнім баю возьме смерцю і полымем 3 муры. Цела, сэрца, песню маю, ты мой жытні хлеб і каханы мой. Песня продкаў, нашчадкаў палі. Без цябе, не з табой, не патрэбен мне рай. На душы, небесі, на зямлі. Аб чым вы? Думаю аб сваёй дарозе. Разумееце, люблю пісьменства, люблю філалогію, з ахвотай пайшоў бы туды, але я таксама сучасны чалавек. Ведаю, людзям зараз патрэбна фізіялогія, батаніка, хімія, медыцына, патрэбна практычная дзейнасць. Лухта! Добры філолог лепшы за дрэннага медыка. Нашто ж вам перці супроць схільнасці? Чалавек павінен сваёй справай займацца за салодай. Але карысць. А што карысць? Што, можа, у нас ёсць лішнія філолагі? Вы якія мовы ведаеце? Беларускую, рускую, польскую. Апошнія не так добра. Ну, яшчэ французскую амаль, як сваю нямецкую, як сваю англійскую. Правда, значна горш. Ну, яшчэ італьянскую, каб чытаць. І ён яшчэ думае. Жаб ён будзе трыбушыць з такім багажом. Ну, дурны смех. Ды вы разумееце, якую карысць вы можаце прынесці для нашай мовы? Я і сам думаў. У нас няма ні слоўніка, ні мовазнаўчых прац, ні нататак аб старажытнай сучаснай літаратуры. Але ў мяне, відаць, не будзе і часу, каб скончыць всё гэта. Ва ўсіх не будзе часу. І ўсё ж пачынаць трэба. Паміраць збірайся, а жыта сей. Алесь, я прапаную перайсці на ты. Згода. Слухай, я табе свой слоўнік архаізмаў аддам. Усё, што выпісаў з грамат. 10 000 слоў ужо ёсць. Універсітэт табе дасць благую ўжо ці добрую, не ведаю, сістэму. Ты шмат думаеш адукаваных людзей, што так па-беларуску шпары. Ды адзінкі. А ты, ну, просто як салавей на ёй спяваеш. Натуральна, аж зайздрасць бярэ. Адразу ж і сядай. Вялікую справу зробіш. А то хто наша слова ад пляўкоў адмые, хто давядзе, што яно павінна жыць? Хто слоўнікам нехлуслівым фарпосты яго змацуе, каб не забылі ўнукі? То хто скарбы збярэ? Маеш рацыю, Віктор. Сэрцам мяне і, скажем, іспанцы можа яднаць толькі пісьменства. Паэзія, музыка, ўсё такое, гэта не дрындушкі, а сродкі сувязі між душамі людзей. Вышэйшы сродак сувязі. Ой, братка, як нам патрэбны адукаваныя людзі? Ну, куды ні кінь, усюды дзірка. Значыць, вырашылі? Жаб няхай іншыя прэпарыруюць. Твоя справа пачынаць змаганне за слова. Слоўнік, пісьменства, мова для ўсіх гэтых, што кінулі. Для ўсіх, хто ў хатках без святла. Пры лучніку. Страшнавата. Нічога не страшнавата. Ідуць. А ну, хавайся. Вось сюди. Прошу пана, это я вас прошу. Хлопцы! Так что, с чем вернулись? Жим, достал, что правда 50 копеек, да хлопцы голодные. Голодные. Костусь, тут до тебя некий человек заходил. Ну-ну. Далекатун такі, фу ты, ну ты. Ну, ён чакаў, але паспрачаліся мы тут з ім. Вечно ты так с людьми. Спрачаліся. Ты хоть прозвище запомни? Ну, ды гэты... Зараз, як яго? Куды ему запомни? Ну, Заборскі, а Музаморск. Загорскі вояк. І ён сказаў, што нагі ягонай тут больш не будзе. Виктор, ты что ж гэта нарабіў, Виктор? А што, падумаеш? Да иди ты до дьявола. Ой, Зараз!
Ой-ой-ой! Олеська, хлопчина, не пайшов. Хлопцы, что же это, почекайте, знайомьтесь. Это ж по-старому князь, а по-новому громадянин Загорский. Это добрый и свой хлопец, звать его Олесь. Тому усе вы до яго павінны звяртацца на ты. И ты, Олесь, эту французятину прэч, толькі на ты. Мы тут усе браты, хлопцы, знайомьтесь. Вінка Занькович з університету. Дражніти брикосом, я думаю, не умочи. Не буду, не буду. И не раю ён. Я з ляснога інстытута. Прозвішча маё Валерый Рублеўскі. Плясоўшчык будзе. Маеш рацыю. Секуць лясы, здзіраюць шкуры з зямлі, а Польша, да і твоя Беларусь да таго часу і жывы, пакуль ёсць спушы. Не будзе дрэў і нічога не будзе. А вы, хлопцы, дазваляеце секчы, дазваляеце. А потым, я ж поляк. Як паўстанне, куды я заўсёды бягу? До лясу. Іншай дарогі мне Бог не даў. Ну дык што, дазваляць секчы сук, на якім сяджу? Ты можаш з ім па-польску гаварыць, калі табе зручней, ён трохі ведае. Чаму? Я па-беларускі таксама ведаю. Гаварыць будзем, як выпадзе, як будзе зручней, правда? Правда. А ну я. Дайте я гэтага дружбіста сябрука земляка за бакі падтрымаю. Здорово, малец! Здорово. О, малец, заваліўся ты ў гэты мярлох. Нічога. Тут хлопцы добрыя. Добрыя хлопцы. Сябраваць будем. Зваць мяне Эдмунд. Ну, Віктор лічыць, што я памылкова з такім імем нарадзіўся ў 19 стагоддзі, што трэба было мне 700 год назад нарадзіцца. Ну, то правильно. І прынамсі не бачу бы яго. А прозвішча маё Вярыга. Вярыга. Хлопцы, дык што мы будзем з гэтым багацем рабіць? Ну, як 50 копей. Хіба Эдмунда паслаць, каб купіў кілбаснай абрэзкаў? Ой, там немачка маладая, аж дужа яго вокам адзначыла. Як жа ў паўночным духу мужчына вікінг, Аполлон злеплены з творагу. А што, хіба дрэнны? Для яе, відаць, не дрэнны, ружавее, як півоня. Кніксен за кніксенам. О, Вярыга! Шартаўнічка! Не кіня! Вось ажэнішся, мы да цябе ў госці прыйдзем, а ты сядзіш, кнасцер курыш, дзяцей вакол. Плойма. А пад галавой падушачка, і на ёй вышыта у ранняй, значыцца, гадзіне золата у вусных. А ён усё роўна да поўдня дрыхне. Заходжу я туды і паважна так кажу. Фунт кілбасных абрэзкаў для майго сабакі. А яна мне, вам загарнуць, ці будзеце тут есці? О, яка вы лезеце з постным рылам. Вы што, хлопцы, пакіньце вы гэты паўрубель на сняданне. Не, у мяне прынцып, нічога не адкладвай на заўтра, акрамя работы. Несур'ёзна, хлопцы, хадзем да мяне, павячэраем, пасядзім, пагамонім. Нязручна, толькі прыехалі, на табе хеўра. А не жэрце зручна? Ну, кіньце вы, сапраўды, Ну, да цябе заўсёды хадзіць будзе. Зойдзе і па-руску есть. Есть. А ты яму есть нет. Калі ласка, заўсёды буду чакаць. Дык кажаш, і ракі. І ракі. А да ракаў? Ах, належыць белае віно. Белае. Белае? Ой, хлопцы, трымайце мяне. Трымаем. Я, здаецца, не вытрымаю. Вось і добра. Ну што, хлопцы, хадзем хутчэй. Ну, ты толькі вытрымай, пакуль белае бачыш. Я зараз, хлопцы. Олесь, як з моей просьбой? Да я пагаварыў з хлопцамі Чартапалоху і Шапшыны. Хлопцы думаюць па-ранейшаму. Не распалася братэрства. Гэта добра. Толькі разумееш, Кастусь. Ну, у хлопцаў справа пайшла весялей. А вось у нас з Мсціславам нешта цяжка. Што? Вот адчуваю, што перашкаджае нешта. Ведаю свой чалавек, з якім гавару, а ён муляецца, ды ўсё некуды нібы хаваецца. А што мяркуеш прычынаю?
прычынаю. Мяркую, пры Дняпроўі ёсць яшчэ адна арганізацыя. І вялікая. Шмат людзей яднае. Нехта рыхтуе вялікі закалат. Бунт нехта рыхтуе. І вось я доўга думаў, хто мае дачыненне, і займеў вялікае падазрэнне, што не абыходзіцца там і без пана Яраша. Пагаварыў бы. Ды нельга, Кастусь. Смяртэльныя мы ворагі з раўбічамі. Ты ж... Пачакай, ты што? С паном Ярашем, с Францем? Але... Да ты што? Ты... А Майка? Ты цяпер памірыліся цішком. Ніхто нічога не ведае. І ты думаў, што вы нарабілі? Ну, доб гэтым. Паспрабуем самі потым разабрацца. Колькі у вас людзей? Колькі? Ну, мы пакуль што з'ядналі ў гурт 164 чалавекі. Надзейныя? До конца. На жыццё, дык на жыццё, калі на смерць, то і на смерць. Алеська, я веру, што ты до конца. Ты павінен ведаць усё, дружа мой. Толькі ўлічы, пасля таго, што я табе зараз раскажу, дарогі назад не будзе. У нас ёсць свая арганізацыя. Накшталт зямляцтва. Гэта для іншых, а назва агул. Гэта палякі з усяго захаду, нашы беларусы, літоўцы. Колькасць членаў студэнтаў нешта каля 500 чалавек. Людзі розныя. Адны проста за паўстанне заняволеных, другія за нацыянальны рух, трэці за аўтаномію. Я гаварыў пра цябе, расказваў пра цябе як на духу. У нас не хапае людзей, асабліва пры Дняпроўі. Мы ставім цябе на асобае становішча чалавека, аб удзелю якога ў верхняй радзе амаль ніхто не будзе ведаць. Дазволь спытаць, чым я абавязаны? Цалкам наш. Ты і яшчэ некалькі чалавек будуць як рэзерв на выпадак правалу асноўнага ядра. Улічы, што табе вельмі вераць. Я сказаў, што ты думаў аб перавароце і пачаў рабіць першыя крокі да яго на некалькі год раней за мяне. Што ты? Маўчы. Наша пяцёрка рэкамендуе людзей, да якіх прыгледзеліся. Рэкамендуе сувязному. Той займаецца з рэкамендаваным асабіста, дае яму кнігі, спрачаецца па розных пытаннях і, падрыхтаваўшы, рэкамендуе далей. Гэта Віктар? Чаму так думаеш? Хто ж яшчэ можа лепей кіраваць чытаннем і раіць, якую кнігу чытаць? Ты маеш рацыю. Тут не толькі я, тут большасць абавязана яму. Выбраныя ім людзі трапляюць у гурток. І ў гэтым гуртку ты, Віктар, і яшчэ з тых, каго я ведаю, бадай, Валерый. Чорт, ішоў бы ты на место Пуціліна, наглядчыка вышукной паліцыі ў Петербургу. Кучу грошаў бы зарабіў. Кій, Кастусь, я проста цябе ведаю. Я проста 7 год пражыў са старым вежай. А гэта, брат, школа. Ну, што вечары? Браточак, ты трапіш туды, спадзяюся, хутка. Людзі там выключныя, сам убачыш. Ды і кола іхняе увесь час пашыраецца, так. Вось. Пачытай што-небудзь з новых вершаў. Хіба што з апошніх. Слухай. Чым угнявіла ты Бога і чым раззлавала? Што над табою яшчэ не апеты і сотню строф. Маятнік часу упаў, і касцельная цемра настала. Цемра прабітых далоняў і тысяч няправых галгоф. Што ты зрабіла зямлі ад фіёрдаў да Рыма, што залівалі пажары цябе, распраналі вятры, што паміралі ў Сібірах твае маладыя багрымы, што дастаеўскія кідалі нівы тваей бары. Хто адабраў тваю памяць, моя дарагая, што на працягу вякоў, забываючы мукі свае, лепшых паэтаў сваіх забыццём ты смяротным караеш.
лепшых пророкаў каменнем няведаннем б'еш. Веру ў адно, калі злосць векавечную звяжуць, і над крыніцамі зорка палыну зыдзе. Ты на суде пад архангелаў трубы Марыі адкажаш, скажаш адзінае слово за ўсіх на планеце людзей. У бітвах скрываўлена, каб чалавецтва воскрэсла, каб на палетках ягоных воля і мова ўзраслі. Маці сыноў чалавечых, я столькі пакут перанесла, можна зямлі дараваць, калі я існую на зямлі. У небе стаялі светлыя слупы ад гарызонта да зеніту. Яны мяняліся месцамі, крайняя іхняя грань была зырка барвяная, яна разгаралася і нагадвала пажар. А пасярэдзіне ўставалі белыя палосы і слупы. Рэдкае на такім поўдні і таму слабое уставала над зямлёй паўночнае ззянне.